Вольга Вялічка. Ад 2 до 15. Мая мама у турме. Прадмова. Я ніколі не думала, што напішу кнігу. У мяне не было такіх планаў ці мары. Кніга з'явілася, можна сказаць, насуперак майму жаданню, але паволі часу, у які нам давялося жыць. Гэты тэкст паўстаў, бо вельмі дрэнныя людзі выразна паказалі, да якіх зверстваў можа апусціцца чалавек і што ён можа рабіць з сабе падобнымі. Гэтая кніга не была б магчымай без дапамогі маіх уласных дзяцей. Яны навучылі мяне глядзець на кожную малечу, як на вялікі свет, які нараджаецца. Менавіта дзякуючы іх цярпенню, мудрасці і ўменню падзяліцца мамай з іншымі, я маю магчымасць з любоўю ставіцца да кожнага дзіцёнка, якога сустракаю. А таксама кніга з'явілася дзякуючы тым маленькім героям, якія прайшлі са мной праз тэрапію, успрымалі нашы сустрэчы як гульню і дарылі мне шмат цеплыні і веры ў беларусаў. Я хачу падзякаваць усім тым людзям, якія падтрымалі мяне і дапамаглі ў стварэнні гэтай кнігі. Я мела вялікія сумневы ў тым, што мае запісы могуць стаць кнігай. Пераканаўчую ролю ў гэтым адыграла Святлана Алексіевіч, якая была першай, хто прачытаў мае чарнавікі з памылкамі і апіскамі. Яе словы, што гэта варта таго, каб людзі даведаліся пра дзіцячы свет, далі мне ўпэўненасці. І за гэта я кажу ёй вялікі дзякуй. Я дзякую маім польскім сябрам, якія знайшлі магчымасць падтрымаць мяне. Асобная прыгода была з пошукам ілюстратараў. Я доўга не магла знайсці чалавека на гэтую ролю. І тут умяшаўся лёс, як гэта часта было ў маёй працы ў хоспісе. Патрэбныя людзі самі выпадкова прыйшлі да мяне, і ўжо на першай сустрэчы нарадзіліся першыя эскізы. Ілюстратары прайшлі праз вялікі іспыт, чытаючы тэкст. Я не магу назваць іх імёны, паколькі яны застаюцца ў Беларусі. І я бязмежна ім удзячная за адчуванне кнігі і за тое, што ў маім жыцці з'явіліся новыя людзі, якія чакаюць майго вяртання дадому. У кнізе сабраныя не толькі ўспаміны дзяцей аб трагедыях, якія адбыліся ў іх сем'ях, але таксама іх сны, мары і казкі, якія яны напісалі, каб перажыць траўму. Па этычных прычынах імёны дзяцей змененыя. Іх вопыт пераклікаецца з пакутамі дзяцей і бацькоў, якія пацярпелі ад рэпрэсій у савецкі час. Таму мы вырашылі ўспомніць, як была ўладкаваная сістэма гулагу, дзе знішчалі нават немаўлят. У кнізе сабраныя і парады наконт таго, як бацькам выбудоўваць адносіны з дзецьмі ў такі няпросты для ўсіх нас час і як сённяшнія перажыванні адаб'юцца ў будучыні. Мы ўсе хочам, каб нашы дзеці жылі лепш, чым наша пакаленне. Таму так важна даведацца, чым жа на самай справе яны сёння жывуць і як мы можам ім дапамагчы. Вольга Вялічка. Чаго баяцца і пра што мараць дзеці рэпрэсаваных беларусаў? У нас у Беларусі бяда. Усе добрыя людзі у турме. Пасля падзей 2020-го прайшло 3 гады. Як сцісла можна апісаць псіхалагічны стан беларусаў, якія праходзяць этап ідэалагічнай палярызацыі, калі нацыя ўмоўна падзялілася на 3 групы – змагары, ябацькі і мы па-за палітыкай. Апошнія адчуваюць сябе ў ракавіне, ніякім чынам не жадаюць умешвацца ў справы дзяржавы, ніколі не выказваюць свайго меркавання наконт палітычных падзей. Ябацькі свята вераць у ідэалогію сённяшняй улады, якая сканцэнтравалася на савецкім мінулым, быццам да гэтага ў нас не было сваёй гісторыі. Праўда, часам у прамовах чыноўнікаў гучаць фразы пра шматвекавую гісторыю са зваротам да Францішка Скарыны ці Еўфрасіні Полацкай. Такая пазіцыя здаецца чыноўнікам выгаднай, бо не супрацьстаіць маскоўскай ідэалогіі. Яшчэ адным аспектам гэтай групы з'яўляецца страх за ўласную будучыню. Большасць чыноўнікаў разумеюць, што іх кампетэнцыі выклікаюць, мякка кажучы, сумневы. Калі так здарыцца, што гэтую кнігу будуць чытаць цяперашнія чыноўнікі ці прапагандысты,
Я вельмі хачу, каб яны намагліся паглядзець на апісаныя тут рэчы не праз прызму наезду на іх, а праз тое, што нас усіх чакае ў перспектыве бліжэйшых 10 гадоў. Бо ў гэтым супрацьстаянні пераможцаў не будзе, а прайграюць беларускія дзеці. Самая складаная група – прыхільнікі пераменаў. Яна ж самая неаднародная. Многія з гэтай групы расчараваліся і спрабуюць будаваць жыццё, імкнучыся забыцца пра тое, што перажылі. Многія засталіся ў пазіцыі ахвяры і атрымліваюць скажонае задавальненне ад гэтай ролі. Зачыняюцца ў сабе і шукаюць вінаватых сярод тых, хто побач або далёка. Шмат у каго няма сіл выйсці з гэтага зачараванага кола. Некаторыя беларусы выкарыстоўваюць сітуацыю, якая склалася для сваіх мэтаў і самасцвярджэння. Засталіся і тыя, хто працягвае верыць у хуткія перамены ў краіне і выбудоўвае сваё жыццё з прыцэлам на гэта. А яшчэ ёсць тыя, хто разумее, што перамены хутка не наступяць, і трэба пачынаць ладзіць сваё жыццё тут і цяпер, разбіраць валізкі, але пры гэтым не забываючы пра важнасць таго, каб быць уключанымі ў беларускі парадак дня. А як сябе адчуваюць ва ўсім гэтым дзеці? Як ім жывецца з такімі дарослымі? Што яны возьмуць ад нашага пакалення? Якой будзе іх будучыня? Ідэя гэтай кнігі нарадзілася не адразу. Улетку 2021 года да мяне па дапамогу сталі звяртацца бацькі, якія заўважылі, што іх дзеці змяніліся да непазнавальнасці. Яны не кантралявалі сябе, адчувалі страх, не маглі спаць па начах, сталі агрэсіўнымі. Звычайнай справай сталі, напрыклад, такія сцэны. 6гадовы хлопчык кажа: «Лукашенко забраў маю маму, і цяпер у мяне яе няма». 12гадовы падлетак, седзячы ў кабінеце псіхолага, спакойна апавядае: «На маіх маму і тату завялі крыміналку. А 7 раніцы да нас прыйшлі 9 чалавек ва ўсім чорным, у іх былі аўтаматы. Тату паклалі ў адных трусах на падлогу і білі патэльняй». А вось што сказала 9гадовая дзяўчынка: «Калі забралі маю маму, я думала, што больш ніколі яе не ўбачу. Яе забралі ў лукашысцкую турму». «У нас у Беларусі бяда», – сказаў мне 9гадовы хлопчык. «Усе добрыя людзі ў турме, а астатнія вельмі баяцца. І галоўнымі там сталі чорныя злыдні». Як дзеці тлумачаць, што здарылася з іх бацькамі і дзе цяпер яны знаходзяцца? Турмы прыдумалі для тых, хто крадзе або забівае. А цяпер у гэтых турмах толькі праціўнікі ўлады, пачула я ад 7гадовага дзіцяці. Яны там, таму што іх аказалася вельмі многа. Калі пасадзіць людзей у турму, іх прымусяць змяніцца і быць за Лукашэнку. Але так не атрымаецца. Яны ўсё роўна будуць ведаць, што ён несумленна выбраўся прэзідэнтам. І няма ніякага спосабу іх пераканаць. У Беларусі ўсе добрыя людзі ў турме. Майго тату арыштавалі на загад Лукашэнкі. Ён сябруе з Пуціным, і яны наогул нікога не слухаюцца. Яны мяне не паслухаюць, калі я скажу ім майго тату адпусціць. А турма выглядае з белымі рашоткамі, і там шмат лавак», – сказаў 9гадовы хлопчык. «Мае бацькі былі ў турме, таму што хадзілі на маршы», – распавяла 10гадовая дзяўчынка. «Яны хацелі, каб наша краіна была свабоднай. Калі мама была ў турме, ёй там без мяне было кепска, а я злавалася на ўвесь свет. Я на ўсіх крычала. І на маму, калі яна вярнулася. А раней я не была крыклівай дзяўчынкай. Я крычала, бо злілася, гневалася. Мама, калі была ў турме, думала, як хутчэй выйсці. Яна мне гэта распавядала. Яна мяне так абняла, што ледзь не задушыла. Я нават спалохалася. Цяпер я рэдка крычу. Мая злосць сышла. Калі я была без мамы, мне зусім не патрэбныя былі цацкі. А цяпер я будую домік для маіх жывёл. Я б хацела сказаць дзецям, у якіх бацькі яшчэ ў турме, што гэта забудзецца, і мы зноў будзем вясёлымі». Вось што запомніў пра затрыманне бацькоў іншы хлопчык.
Я прыйшоў са школы дадому, мы з братам глядзелі тэлевізар. Пастукалі ў дзверы, і мама адкрыла. Гэта былі следчыя. Яны былі апранутыя ў бронекамізэлькі і са зброяй, чалавек 5. У іх былі шлемы і балаклавы чорнага і зялёнага колераў. Адзін з іх быў з алюмініевым шчытом, каб абараняцца ад зброі. Да гэтага мама сказала, што нешта не так. Таты не было дома, і яна нервавалася. Але ўпусціла іх. Яны пачалі глядзець ува ўсіх скрынях, пыталіся пра дроны. Мама казала, што ў нас нічога няма. Я за ўсім гэтым назіраў і моцна баяўся. А самае страшнае, што таты яшчэ не было. Мама пасля ператрусу патэлефанавала бабулі і распавяла пра ўсё. А бабуля адказала, што можа быць праслухоўка. Потым яна прыехала да нас. Праз 2 дні да нас пастукаліся і сказалі, што тут небяспечна. Але мы нікуды не паехалі. А потым і маму забралі. А нас завезлі да бабулі ў вёску. Мы з ёй потым вярнуліся да нас дадому на цягніку і заўважылі, што ў кватэры беспарадак. Усе рэчы не на сваіх месцах. На наступны дзень мы пайшлі ў школу. А потым мы сабралі першую перадачу маме і тату. А гэта аповед яшчэ аднаго школьніка. Яму 10 гадоў. Маму затрымлівалі на працы. Патэлефанавалі бабулі, і так мы даведаліся, што маму забралі 2 чалавекі з КДБ. Праз хвілін 30 быў званок. Голас быццам з падвала. Гэта тэлефанавала мама. Яна сказала, што яе затрымліваюць. Сказала нам не плакаць. Бабуля моцна плакала. Я не ведаў, што маму не ўбачу. Увесь час думаю, за што іх затрымалі. Напэўна, тата разблакаваў тэлефон, і там знайшлі фота з мітынгамі. Яны хадзілі туды, таму што ім не падабалася ўлада. Хацелі жыць лепш. Мама пісала, што ёй не даходзяць лісты. Мы іх шмат пішам. Тата піша, што шмат чытае і просіць, каб дасылалі яму кнігі. Я чытаць не люблю, але цяпер пачаў. У мамы ўсё добра. Так нам сказала адна цёця, якая была з ёй у адной камеры. Вось яшчэ аповед. Я будаваў лего. Хтосьці пачаў моцна стукаць, а гэта быў вечар. Мы спалохаліся, што нам выб'юць дзверы. Мама падышла і адкрыла, а яны ўляцелі і сталі моцна крычаць. А тата не паверыў. Там было 8 чалавек, адзін з камерай, усю кватэру нашу засняў. Яны былі ўсе ў чорным, толькі вочы былі бачныя. Я заплакаў. Адзін мне сказаў не плакаць. Я моцна спалохаўся і перастаў. Потым маме сказалі збірацца і ехаць з імі. А тату паставілі да сцяны і трымалі, пакуль не забралі маму. Я пачаў бегаць па ўсіх пакоях і моцна крычаў, каб маму не забіралі. Я яе моцна схапіў і не адпускаў, а яны мяне адарвалі ад яе. Потым тата сказаў хутка апранацца, і мы з'ехалі да бабулі. І тады мы сталі ўсім казаць, што маму забралі. Тату 7-гадовага хлопчыка таксама затрымалі. Вось яго разважанні. Мой тата сядзіць за вельмі высокім плотам. Мы яго чакаем, ён хутка вернецца. А калі вернецца не хутка, мы ўсё роўна будзем чакаць. Я трапіла ў бальніцу, калі забралі маю маму. І мне нельга было плакаць, бо я б задыхнулася. Я не магла нават устаць, каб папісаць, сказала дзяўчынка, якой споўнілася 6 гадоў. Некаторыя дзеці паспелі пабываць на спатканнях у калоніі, бачылі там родных. Я ездзіў у турму да таты, распавёў першакласнік. Там быў пакой, дзе мы ўсе разам спалі. Мы гулялі ў футбол, а потым мне трэба было раставацца з татам. Ён сказаў мне не плакаць і што ён хутка вернецца. А вось успаміны дзяўчынкі, якая ў свае 10 гадоў двойчы вымушаная была бегчы з краіны, каб выратавацца. Наш тата ў турме, а нам давялося бегчы з Мінска. Мы 1,5 месяца пажылі ва ўкраіне, а потым нам давялося пад снарадамі бегчы і ад вайны. Мама ехала 2 сутак без сну за рулём. Мы бачылі, як ляцяць снарады. Гэта было быццам не з намі.
Мы з'ехалі з Мінска, а там застаўся наш стары сабака, кажа дзяўчынка-падлетак. Мы не можам перавесці яго праз мяжу. Яму кожны дзень трэба рабіць кропельніцы. І ў Мінску засталася наша старая бабуля, якая не можа хадзіць. Сабака жыве з ёй, і да іх прыходзяць людзі, якіх нанялі нашы бацькі і дапамагаюць ім па доме. Калі б мы не з'ехалі, маму і тату забралі б у турму. Да нас прыходзілі людзі ў чорных касцюмах са зброяй. Яны тады забралі тату. І маму хацелі забраць, але мы з братам моцна плакалі. І мама плакала, яе пакінулі. Калі тата выйшаў, ён з'ехаў першым. А потым мы з мамай таксама з'ехалі. Мы вельмі доўга стаялі на мяжы, мама моцна перажывала, што нас могуць не выпусціць. Калі мы пераехалі мяжу, мама моцна плакала. Цяпер яна таксама плача, але не так. Цяпер яна плача, таму што вельмі сумуе па нашым доме. Вось якія назіранні за дарослымі бываюць у дзяцей. Мама зусім перастала спаць. Часам на досвідку, вельмі рана, яна ставала каля акна, глядзела праз штору і чакала, калі за ёй прыедуць. Я чула, як мама распавядала цёці Лене. Губазавец сказаў: «Галоўнае табе перажыць Акрэсціна, а потым перавядуць на Валадарку, там памыешся. Да Акрэсціна падрыхтавацца нельга». Мая мама ў турме, і мне яе бясконца шкада. Калі б я магла замяніцца з ёю, я не ведаю, навошта яна там, бо яна нічога не зрабіла дрэннага. Я дакладна ведаю, што мая мама добрая, кажа дзяўчынка, якой 8 гадоў. Маму забралі ў турму. Тата даведаўся, дзе яна, і мы сталі збіраць ёй смачныя пасылкі, успамінае 9гадовая школьніца. Я моцна сумавала аб маме ў глыбіні маёй душы. Я памятаю дзень, калі яна вярнулася. Я не верыла, стаяла і не магла паварушыцца. А потым мы абняліся. Я не магла ад яе адліпнуць вельмі доўга. Я з ёй сплю ўжо цэлы год. Я чытаю кожны дзень у інтэрнэце, як праходзіць Майнкрафт, і яшчэ ў тэлеграме групу вясны. Там часам пішуць пра майго тату. Сказаў 10гадовы школьнік. Для многіх дзяцей, бацькоў, якіх забралі сілавікі, зносіны цяпер магчымыя толькі ў лістах. І вось, што яны пра гэта кажуць. Я цяпер ведаю, дзе мой тата. Дзеліцца 9гадовае дзіця. Мне ад яго прыйшоў ліст з адрасу горад Мінск, абаненцкая скрына 8. Гэта адрас для лістоў у СІЗА КДБ. А мама на Валадарскага. Яшчэ адно СІЗА ў Мінску. Яе туды нядаўна перавялі. Мой тата піша мне лісты з СІЗА і просіць, каб мы чыталі кнігі, каталіся на ровары і гулялі на вуліцы. А яшчэ кажа дзякуй за перадачы, якія мы перадаём. Мы перадаём ежу. Сала, какава, таблеткі. Часам дзеці ўспамінаюць жыццё да таго, як іх разлучылі з роднымі. Я часта ўспамінаю пра тату і маму да іх затрымання, кажа хлопчык 7 гадоў. Тата любіць баржомі. Мы з татам на рыбалцы былі, там было добра. Мы злавілі шчупака і яшчэ карпа паўкіло. А яшчэ гатавалі юшку. Аднойчы раніцай о 7 гадзіне тата не прыехаў дадому. Але ён патэлефанаваў маме і сказаў, каб мы ўсе не перажывалі і што яго забіраюць. А яшчэ дзеці гавораць пра будучыню. Я ведаю, што ўсё гэта скончыцца. Неяк сказаў мне 8гадовы хлапчук. З турмаў рана ці позна выпускаюць. І мы ўсе будзем радавацца. Гэта ўсё здарылася з-за дзяржавы. Гэта наш Лукашенка, які аказаўся не прэзідэнтам. Ён злы, таму што людзі выходзілі супраць яго. Ён яшчэ хітры. За яго прагаласавала толькі 3%, а ён сказаў, што 80%. І людзі выйшлі супраць яго. А ён пасадзіў іх усіх у турму. Але ад гэтага нічога не зменіцца, таму што ўсё роўна людзі будуць ведаць, што ён ашуканец і не можа змяніцца. Калі скончыцца вайна, наступіць свята для найлепшых людзей у свеце, беларусаў і украінцаў, сказаў 8гадовы хлопчык.
У дзяцей, як і ў дарослых, таксама хапае расчараванняў. Я вам скажу, куды нельга ехаць, калі вы не хочаце, як мая мама, быць у турме. У Беларусь, сказала мне 7гадовае дзіця. А ад падлетка я пачула. Цяпер я па поўнай назіраю, як усе мы расчароўваемся ў жыцці. Як казкі дапамагаюць дзецям перажыць траўму. У намаляваных джунглях нельга заблукаць. Дзеці з задавальненнем складаюць казкі. У іх яны прагульваюць свае станы, эмоцыі, перажыванні, свае пачуцці да сябе і да іншых, свае мары і жаданні. Амаль ва ўсіх выпадках дзеці ладзілі тэатралізаванае прадстаўленне па сваіх казках. І гэта было адным з самых цудоўных і жудасных уражанняў, якія я атрымлівала, працуючы з дзецьмі палітвязняў. Уявіце, сядзіць дзіця на падлозе. У яго шмат розных цацак. Мяккіх, пластмасавых, канструктараў. Вочы разбягаюцца ад такой разнастайнасці. І ў гэтых вачах відаць дзіцячае шчасце, бесклапотнасць. На кароткі час дзіця забывае пра сваю бяду. А потым яно бярэ ў рукі цацкі і пачынае прагульваць падзеі, якія з ім адбыліся. Твар мяняецца, напружваецца. Але дзіця можа сумясціць цікаўнасць і жах перажытых эмоцый. Галоўнае з якіх – выхад з зоны бяспекі, калі забралі галоўную апору аднаго з бацькоў. У маёй практыцы не было выпадку, калі дзіця б не паказвала гэтую рэакцыю. Невыносна балюча ўсведамляць, што прыйдзецца не проста гуляць у дзіцячыя праблемы, а акунуць дзіця ў несвядома перажыты ім жах. Гэта можна параўнаць з тым, як хірург робіць балюча, каб вылечыць. Працуючы з дарослымі, мы дамаўляемся аб папераджальным слове. Калі я яго прамаўляю, значыць, зараз будзе балюча. Такім словам у маёй практыцы было нырнём. У працы з дзецьмі немагчыма папярэдзіць, маўляў, каб табе стала лягчэй і ты мог спаць начамі, прыйдзецца прайсці праз боль, расчараванне, прыняць несправядлівасці ўласнай памылкі. І вядома, немагчыма падрыхтавацца да дзіцячай непасрэднасці. Уявіце, дзіця малюе, як яго мама сядзіць у турме. Расказвае, што і як там арганізавана. І рэзкае пераключэнне, а ў цябе ёсць што паесці. Або будуе на падлозе свой свет з цацак. Разважае, які ў яго быў складаны дзень. І раптам: «Вольга, я не ведаю, чаму вы ніколі не фарбуеце вусны». У гэтым для мяне і заключаецца адрозненне працы з дзецьмі. Яны ўмеюць праходзіць праз складанасці, гуляючы. Якія формы работы я выкарыстоўваю для псіхалагічнай карэкцыі з дзецьмі? Першы і адзін з найважнейшых этапаў – кансультацыя з адным з бацькоў або дарослым, які на дадзены момант клапоціцца пра дзіця. На гэтым этапе адбываецца збор сацыяльнага і медыцынскага анамнезу, узгадненне правілаў тэрапіі, а таксама план узаемадзеяння псіхолага і аднаго з бацькоў. Важна ведаць, якая адукацыя і вопыт у псіхолага. Добры спецыяліст сам пра гэта кажа. У тым ліку удакладняе, якая ў яго спецыялізацыя, паведамляе пра колькасць гадзін супервізіі і або асабістай тэрапіі. Другі важны момант – кантроль над спецыялістам. Некаторым гэта можа здацца дырэктыўным або неэкалагічным. Можна замяніць слова «кантроль» на фразу «ведаць, што робяць з маім дзіцём». І добры спецыяліст сам пра гэта скажа, таму што разумее, што ніхто не ведае дзіцяці лепш, чым яго бацькі. У жыцці дзіцяці будзе шмат спецыялістаў, але адказнасць нясуць бацькі. Ім і плён пажынаць. Таму, калі пасля занятку псіхолаг не кажа, як усё прайшло, абавязкова пытайцеся самі і давайце зразумець, што вам гэта важна. Чым старэйшае дзіця, тым прасцей. Яно можа расказаць усё само. Многае залежыць ад даверу. Калі адносіны адкрытыя, дзіця заўсёды раскажа, што яго турбуе. І, вядома, важна ўмець дамаўляцца і адкрыта абмяркоўваць усё, што хвалюе. Добры псіхолаг вельмі цэніць, калі бацькі самі прыходзяць і расказваюць пра змены, якія адбываюцца з дзіцём, бо спецыяліст бачыць яго толькі 1-2 разы на тыдзень, а бацькі ўвесь час.
Бацькі – гэта крыніца інфармацыі, якая дапамагае зразумець, як праходзіць тэрапія. У дзяцей звычайна шмат цацак, але пры гэтым яны часта скардзяцца бацькам, што ім нудна. У такім выпадку фраза «мне няма чым сябе заняць» значыць нешта большае. Дзіцячая псіхіка ўладкаваная так, што дзіцяці ўнутры яго галавы заўсёды ёсць чым заняцца. Успомніце, як у дзяцінстве мы разглядалі ўзоры на дыванах, якія вешалі на сцяну каля ложка. Уяўленне малявала карціны і апавяданні. Тады што маюць на ўвазе дзеці, калі кажуць, што ім нудна? Гэта праява ўнутранай спустошанасці. Мне нудна, на самай справе значыць, навошта я ўсё гэта раблю. І калі прытрымлівацца формулы, што дзіця адлюстраванне бацькоў, становіцца зразумелай прырода гэтай з'явы. Толькі сучасныя бацькі імкнуцца яшчэ і запоўніць усе нерэалізаваныя ў іх дзяцінстве магчымасці. Самы банальны прыклад гэтай з'явы выглядае так. Мама марыла ў сваім дзяцінстве граць на фартэпіяна. Але яе мара была нерэалізаваная. Таму яна пераносіць сваю мару на дзіцёнка, як бы кампенсуючы свае спадзевы ды жаданні. Таксама варта разумець, што большасць цяперашніх бацькоў раслі ў перыяд дэфіцыту як тавараў на паліцах крамаў, так і бацькоўскай увагі. Пачынаючы з 2000-х выхаванне дзяцей стала лягчэй праз шырокі выбар тавараў у крамах. Напрыклад, памперсы больш не з'яўляліся нечым рэдкасным. Таксама стаў разнастайным і рынак паслуг. Пачалі адкрывацца мноства развівальных адукацыйных цэнтраў на любы густ і кошт. Вучыць англійскай мове прапаноўвалі нават немаўлят. Для многіх бацькоў мажлівасць купіць дзіцячыя тавары ці скарыстацца паслугамі сталі неад'емнай часткай паспяховага бацькоўства. Пры гэтым мала звярталася ўвагі на самі патрэбы дзяцей. Я часта назіраю, як рэагуюць сённяшнія падлеткі ва ўзросце 15-19 гадоў на любыя прапановы бацькоў. А давай цябе запішам у тэатральны. А давай на літаратурныя чытанні. А давай на робататэхніку. А давай на абмеркаванне фільма. Падлеткі вельмі часта маюць адну рэакцыю. Пакіньце вы мяне ў спакоі. Бо гэта ў дзяцінстве бацькоў было недасягальным тое, што сёння для дзяцей з'яўляецца нормай выбару. А калі паглядзець на гэты працэс з пазіцыі балансавання сённяшняга стану дзіцяці паміж неабходнасцю і патрэбай, то мы ўбачым у найбліжэйшым гарызонце, што неабходнасць з'яўляецца куды большай праблемай, чым патрэба. Менавіта праз гэтую прызму я паглядзела на ўнутраны свет дзяцей, чыіх бацькоў пераследуюць па палітычных матывах. І паспрабавала знайсці адказ на ўнутраную дзіцячую спустошанасць, якую яны закрываюць праз свае выдуманыя гісторыі, сны і мары. Міраслаў, 7 гадоў. Казка пра дрэнныя манеры. Аднойчы ішоў мядзведзь Фрэдзі па сцежцы і напяваў песеньку аб добрых манерах. Бачыць, ідзе па сцежцы ліса Аліса. Мядзведзь кажа: «Прывітанне, як справы?» «Ніяк», – грыкнула ліса і ўцякла. Пакрыўдзіўся мядзведзь і пайшоў далей. Сустракае зайца, пабягаецца, які ўпаў. Мядзведзь вырашыў яму дапамагчы і кажа: «Давай дапамагу». «Не», – адказаў злосна заяц. Пайшоў мядзведзь далей, сустракае ваўка. Вырашыў ён даведацца пра здароўе ваўка. А той яму ў адказ: «Не твая справа». Пабег воўк па сваіх справах. І вось бачыць мядзведзь, што стаіць перад ім хатка. Мядзведзь Фрэдзі пастукаўся, адчыніў дзверы яму заяц і груба спытаў: «Што табе трэба?» А мядзведзь і кажа: «Выбачыся перада мной. Нельга грубіяніць іншым людзям». У гэтай маёй гісторыі усе дрэнныя звяры былі як міліцыянты, патлумачыў Міраслаў. Я іх шмат бачыў на пратэстах, але веру, што яны стануць добрымі і выбачацца. Аліна, 9 гадоў. Няправільная думка або адносіны людзей. У мяне ёсць сябар Міша. Яго заўсёды ў школе крыўдзілі, таму што ён быў не такі, як усе. Поўны, носіць акуляры і любіць тое, што не разумеюць іншыя дзеці. Напрыклад, анімэ.
Фу, ты, напэўна, зусім ужо, казалі яму. У нас ёсць хлопчык, яго завуць Артём. Ён самы несправядлівы з Мішам. Ён яго абзывае, кажа, што ён занадта тлусты і яму час худнець. Яшчэ ў нашым класе ёсць Армір. Ён зусім несправядлівы да Мішы. Абзывае яго дзяўчынкай. Кажа, што Міша дрэнны і ў яго няма розуму, як у іншых людзей. Ён лічыць, што паўнаватыя людзі дурныя. У нашай школе больш за ўсё худых людзей. Міша не разумее, што ён робіць не так. Ён проста хоча з усімі сябраваць. Але большасць дзяцей яго крыўдзяць, толькі з-за цела яго не хочуць прымаць. Некаторыя дзеці занадта злыя. Таму Міша стаў распавядаць маме, што з яго здзекуюцца. А мама сказала, што свет несправядлівы. Потым Міша перайшоў у іншую школу і хацеў завесці сабе лепшага сябра або сяброўку. Ён стаў чакаць, пакуль да яго хтосьці падыдзе, падобны на яго па сэнсе і не будзе казаць, што ён не такі. Ён стаў назіраць, хто б гэта мог быць. Я за лекцыяй гаварыла пра анімэ, якое я нядаўна паглядзела. Міша стараўся не паказваць выгляд, што ўсё слухае. Але яму вельмі хацелася, каб мы з ім пасябравалі. Тады Міша вырашыў да нас падысці. Алекса сказала: «Не лезь да нас, акулярык». А я заступілася за Мішу і запрасіла яго да нас. Але Міша адышоў і не стаў з намі далей гаварыць. Мне стала яго шкада. Але Алекса не згаджалася, каб Міша меў з намі зносіны. Яна сказала: «Навошта ты з ім сябруеш? Ты ж бачыш, што ён не такі, як усе». А я сама вырашаю, што мне рабіць. Міша можа стаць нармальным або папулярным, і тады ўсе захочуць з ім сябраваць, адказала я. Прайшоў некаторы час, і Міша запрасіў мяне пагуляць пасля школы. Аднойчы ў нас была прыгода. Мы ўяўлялі сабе тое, што нам падабаецца і чаго не бывае на самай справе. Напрыклад, што звычайная палка – гэта вялікі-вялікі меч, а звычайны снег – гэта смачныя мандарыны. Ці тое, што бывае толькі ў іншых краінах. Напрыклад, мы ўяўлялі, што ёсць такая краіна пад назвай Яронія. Там ёсць розныя будынкі, якіх няма ў іншых краінах. Мы ўяўляем, што вось у гэтым будынку мы вучымся, і там ёсць уваход у іншую школу. У гэтай школе ўсе разумеюць сэнс у кароткіх словах, і нікому не трэба нічога тлумачыць доўгімі словамі. А яшчэ многія разумеюць без слоў. Аднакласнікі ў нашай школе нікога не дражняць, што хтосьці чытае не так, як усе. І ніхто не кажа, чаму ты не можаш быць лепш, ніхто не хоча зрабіць нас іншымі. І галоўнае, што ніхто не выкарыстоўвае дзяцей як шматку, не просіць, напрыклад, яблык, каб толькі выкарыстоўваць. А яшчэ ў нашай школе ніхто не сварыцца матам, ніхто не ведае такіх слоў, і ніхто не сакрэтнічае, і не заводзяць банды з дрэнных аднакласнікаў. А яшчэ там настаўнікі не ставяцца да нас добра ці дрэнна толькі з-за нашых ацэнак. І ніхто не прымушае размаўляць з іншымі. А яшчэ там ёсць месца, дзе мы можам пабыць адны, і ніхто нас не дражніць. А іншыя дзеці не кідаюць пеналы і партфелі па класе. І мы не павінны хаваць ад мамы, што здарылася ў класе, каб яе не нерваваць. А яшчэ ў нас няма бясплатнікаў. Гэта калі ўся ежа табе ў школе дастаецца бясплатна. У бясплатнікаў ёсць праблемы ў сям'і. Бясплатнікі пачынаюць паводзіць сябе вельмі дрэнна, калі даведваюцца, што яны бясплатнікі. Яны лаюцца матам і вельмі задзіраюцца. Мы з Мішам часта пра такое гаворым. Гэта было 30 верасня, і мы кожны год святкуем гэты дзень як пачатак нашага сяброўства. Некаторыя людзі дрэнна абыходзяцца з іншымі. Мараль такая: лепш знайсці сабе сябра, які будзе падтрымліваць твае ідэі і будзе справядлівы з табой. Марыя, 12 гадоў. Казка пра несправядлівую любоў. Ліне 17 гадоў, Ані 16. Яны жывуць у маленькай кватэры. Яна вельмі утульная для іх. Яны жывуць адны, таму што так трэба. Ліна добрая і камфортная. Яшчэ часам яна запальчывая.
Аня таксама добрая і мілая, але часам раўнівая. Ліна вучыцца на эканамічным факультэце. Аня хоча стаць праграмістам. Аднойчы, калі наступіла восень, Ліна і Аня пайшлі на вучобу. Там іх чакалі новыя знаёмыя. Усе іх аднакурснікі былі прыемнымі і добрымі. Яны ішлі ва ўнівер і ўбачылі кацяня. Вырашылі забраць яго дадому. Кацяня было цалкам белым, вочы свяціліся чорнымі вугольчыкамі. Яны вырашылі вярнуцца дадому з кацянём. Яны яго накармілі і адвезлі да ветэрынара. А ў кацяняці выявіліся праблемы са здароўем. Спатрэбілася доўгае лячэнне, каб яно выжыла. Але Ліна стала раўнаваць Аню з-за таго, што Аня многа часу аддавала вучобе і гульням з кацянём. І ў іх пачаліся канфлікты. Ліна хацела, каб больш кацяняці не было ў іх жыцці. Яна думала, што Аня больш не любіць яе, як раней. І яны сталі падоўгу сварыцца. Ліна настойвала, каб Аня прыбрала кацяня. Але Аня за гэты час зразумела, што кацяня зусім ні пры чым. Ліне проста трэба больш увагі і разумення. А яшчэ яна вельмі перажывала, што пра іх адносіны даведаюцца сябры і бацькі. І гэта было вельмі несправядліва, што яны не могуць адкрыта казаць пра свае пачуцці. Карына, 6 гадоў. Казка пра добрае і дрэннае. У адной краіне Андыя жылі конь, аленяня, мама і тата з дзяўчынкамі і львяня. Каня звалі Тыльна, аленяня Аўгусці, тату Ігар і маму Алеся. У іх былі 2 дзяўчынкі, Эля і Бары. Яны ўсе жылі ў доме, дзе было 7 пакояў. Аднойчы да іх прыехаў дзядуля граф. Ён стаў жыць з імі, бо быў старэнькі. Аднойчы Эля спала ў сваім пакоі, была ноч. Яна абдымала свайго мядзведзіка. Побач з імі спаў леў. Настала раніца, а 2 дзяўчынак не аказалася дома. Усе сталі моцна хвалявацца. Яны падумалі, што іх забраў злыдзень на лодцы і адвёз у свой дом. Злыдзень выкраў дзяўчынак, таму што ён злы і ён хацеў пасадзіць іх у турму, каб здзекавацца з іх. Дзяўчынкі вельмі баяліся і злаваліся на злыдня, таму што ён іх скраў. І вось адна з дзяўчынак вяроўкай падчапіла лодку з акна, і яны спусціліся туды. Яны не чакалі справядлівасці і хацелі збегчы. Яны сталі спускацца, а злыдзень пабег за імі. Ён трымаў іх за ногі і не хацеў адпускаць. Ён вельмі раззлаваўся, што яны хацелі ўцячы. Дзяўчынкі моцна прасілі іх адпусціць, яны хацелі дадому. У гэты час аленяня і львяня знайшлі дзяўчынак па слядах. Яны вельмі хацелі выратаваць іх з палону. Яны сталі моцна крычаць на злыдня, каб спалохаць яго. Але злыдзень быў вельмі моцным і не адпускаў нікога з іх. Злыдзень хацеў разбурыць іх дом, а іх усіх пасадзіць у турму за тое, што яны захацелі вызваліць дзяўчынак. Але тут аленяня і львяня дамовіліся і заблыталі злыдня чароўнай вяроўкай. Яны ўсе хутка закручвалі злыдня, каб ён не мог вырвацца. А потым яны сталі вырашаць, што рабіць са злыднем. Нехта казаў, што яго трэба забіць. І вось львяня сказала, што нельга несправядлівасцю адказваць на злосць і дрэннае чарадзейства. Тады мы таксама будзем злыднямі. Конь прапанаваў пасадзіць яго назаўсёды на ланцуг і не карміць, як ён не карміў дзяўчынак, пакуль не прыйдзе снежная бура і не забярэ злыдня. Так і здарылася. Злыдня забрала бура, і ён больш ніколі не прыходзіў. Так яны перамаглі несправядлівасць. Лера, 5 гадоў. Казка пра сабачку Касю, якая перамагла несправядлівасць. Гэта Міда. Яна мядзведзяня дзяўчынка. Міда жыла ў доміку, дзе ў яе была сабачка-дзяўчынка. Сабачка нічога не ела, яна была худой. Сабачку завуць Кася. Ёй нічога не падабалася з ежы. Больш за ўсё яна не любіла есці салату з цыбуляю.
Яе ўсе дражнілі і смяяліся з яе, што яна худая, і нават кінуць яе маглі. Тады Кася пайшла пакаштаваць ежу ў краму ежы для сабак. Яна там купіла сабе трохі ласункаў і вырашыла кожны дзень прыходзіць у краму есці. Аміда вельмі ўзрадавалася, што яе сабака стала есці. Аднойчы да іх прыйшоў фермер і хацеў пачаставаць сабаку сенам. Але тая адмовілася есці, бо сабакі не ядуць сена. І яна падумала, што яе так хочуць зняважыць. Мядзведзяня кожны дзень вельмі старалася гатаваць, каб яе сабака ела. Яна хацела, каб яе сабаку ніхто не крыўдзіў. Аднойчы Кася пайшла на возера і злавіла качку. Яна хацела яе з'есці, але пашкадавала. А побач гуляла дзяўчынка Барбі з конікам Хорсам. У Барбі з сабой былі прысмакі, скручанае мяса з крамы. І яна прапанавала Касі пакаштаваць. Каця не хацела есці, але хацела быць выхаванай і вырашыла з павагі пакаштаваць. Яна ўсё з'ела. Ёй вельмі спадабалася, што дзяўчынка і конь не абзывалі яе худой. Кася вырашыла паклікаць іх да сябе дадому, каб пазнаёміць з мядзведзем. Па дарозе яны сустрэлі аленяня Дару, яна была лепшым сябрам коніка. Яны ўсе разам пайшлі ў дом да мядзведзя. А ён вельмі ўзрадаваўся, што ў сабачкі з'явіліся сябры. Ніхто не будзе яе крыўдзіць і дражніць. І больш над сабачкам ніхто не смяяўся. І так яны змаглі вырашыць гэтую несправядлівасць, што сабачку прымушалі есць салату з цыбуляй, а яна не хацела. І яе за гэта усе дражнілі. Марк, 6 гадоў. Сумная казка. Аднойчы даўно жылі мама Вірля, тата Гумар і я. Мяне клікалі ніхто. Мы ўсе жылі ў вялікім доме. Побач з намі жылі нашы бабулі. Бабуля Ніна прыходзіла да мяне і гатавала мне суп і блінцы. Больш за ўсё я люблю блінцы з варэннем. Мама мне чытала казкі пра мядзведзяў, я вельмі люблю мядзведзяў. Мядзведзі вельмі смешныя. Я люблю смешныя мульцікі пра мядзведзяў. Я вельмі смяяўся з іх жартаў. Яны спецыяльна падалі і каталіся з горкі. Аднойчы горка зламалася, а мядзведзь не ведаў, ён пакаціўся з горкі і зламаў сабе нагу. Іншыя мядзведзі яго лячылі і дапамагалі яму. А яшчэ мы з мамай любілі гуляць у лего. Больш за ўсё я любіў, калі мне дораць на Новы год лего. Аднойчы у нас дома зламаўся тэлевізар. І гэта было вельмі сумна без тэлевізара. Бабуля з дзядулем дапамаглі нам купіць новы тэлевізар. І мы сталі зноў глядзець тэлевізар усе разам увечары. А потым здарылася несправядлівасць. І маму хлопчыка забралі дрэнныя дзядзькі. Яны прыйшлі да нас дадому і ўсё там раскідалі. На нашай кухні раскідалі ўсе прадукты і разбілі яйкі. З намі стала жыць бабуля. Але яна не магла быць мамай. Яна вельмі старалася, вадзіла мяне ў сад, а потым я пераехаў да таты, і мы сталі жыць у новай кватэры. Я навучыўся гуляць у Майнкрафт і будую новыя дамы, каб пабудаваць дом для мамы, дзе яе ніхто не забярэ. А яшчэ я там страляю ў дрэнных дзядзек, каб яны не забіралі людзей. Я люблю пончыкі, і яшчэ люблю гуляць з тэлефонам. Тата чытае мне казкі і дазваляе мне гуляць у тэлефон. У садку мяне не вельмі любяць, кажуць, што я разбалаваны. А яшчэ я чуў, што ў мяне дрэнныя паводзіны, бо ў мяне няма мамы. Мая казка сумная і несправядлівая. Ева, 10 гадоў. Казка пра д'ябла. Дэманы, ваўкі і жабы. Калі Бог ствараў планеты, іх трэба было засяліць істотамі. І ён прыдумаў 3 віды – дэманы, ваўкі і жабы. Першымі пасяліў жаб, потым дэманаў, апошнімі ваўкоў. Хутка яны пачалі размнажацца, і ва ўсіх 3 відаў стала больш за 10 суродзічаў. Дэманы былі моцнымі, жабы спрытнымі, ваўкі хуткімі. Неўзабаве Бог заўважыў, што ўсе гэтыя віды сварацца, хто з іх лепшы. Ён вырашыў размеркаваць іх па рангах, каб такога не паўтаралася. Першы і самы лепшы дастаўся дэманам, другі ваўкам, а 3е месца для жаб.
Жабам не спадабалася, што яны апошнія. І яны пайшлі да Бога, каб спытаць, чаму менавіта так. Бог адказаў: «Дэманы моцныя, ваўкі хуткія. А ад вас які толк? Вы толькі і ўмееце квакаць і хавацца». Жабы не згаджаліся, але ў нас жа таксама ёсць карысныя якасці. Мы ж не можам быць цалкам нікчэмнымі. Бог сказаў: «Проста сыходзьце». Прайшло некалькі мільёнаў гадоў. Бог пачаў толькі мацней любіць дэманаў, якія працягвалі заставацца на першым месцы. Усе віды працягвалі размнажацца, прадстаўнікоў кожнага віду было ўжо больш за 100 000. Аднойчы да Бога дайшла навіна, што з'явіцца моцны метэарытны дождж. Метэарыты паляцяць на яго планету. Бог вырашыў стварыць новую планету. Неўзабаве пасля яе стварэння ён назіраў, калі на планеце пачнецца метэарытны дождж. Богу можна было забраць толькі 3 прадстаўнікоў віду. І ён вырашыў узяць дэманаў, таму што яны самыя моцныя і дапамогуць яго новай планеце прасунуцца. Яшчэ можна было ўзяць адну жывёлу з іншага віду. Ён доўга разважаў, хто падыходзіць больш, жабы або ваўкі. Ад каго будзе больш карысці? Ад жаб, якія хаваюцца і квакаюць, або ад ваўкоў, якія вельмі хуткія. І ён вырашыў узяць ваўкоў. Жабы зноў падышлі і спыталі: «Чаму ты не возьмеш нас? Бо мы таксама заслугоўваем жыцця». А Бог сказаў: «Ад вас ніякай карысці не будзе і на новай планеце. З ваўкамі і дэманамі я змагу хутка прасунуць сваю планету, а вам толькі і застаецца, што выміраць». Потым Бог адвярнуўся, узяў з сабой дэманаў і ваўкоў і перамясціўся на іншую планету. Праз 9 дзён пачаўся метэарытны дождж. Жабы і частка пакінутых ваўкоў трагічна памерлі. І Богу нічога за гэта не было. Ён так і застаўся самым галоўным. Антон, 9 гадоў. Кот і несправядлівая ацэнка. У адным горадзе жылі Аліна і Артём. Аліне было 32 гады, Артёму 35. Яны любілі свой горад за тое, што там шмат вадаспадаў і там прыгожа ў Новы год. Яны жылі ў прыватным доме. Там было шмат гаджэтаў, напрыклад, камп'ютар, робат-пыласос і іншыя электронныя штукі. А яшчэ ў іх быў кот Франзе. Яму было 5 гадоў. Ён быў белы, пухнаты. Аднойчы Франзе пайшоў гуляць, і на яго напаў сабака. Каб уцячы ад сабакі, ён забег у чужую хату на іншай вуліцы. У хаце было вельмі ціха, і кот зразумеў, што нікога няма, і заснуў на ляжанцы. Аказалася, у доме быў маленькі сабачка. Калі ён спусціўся на першы паверх, то ўбачыў, што на яго ляжанцы спіць нейкі кот. Ён пачаў брахаць і абудзіў кота. Франзе ўцёк у іншы кут дома, ён не мог выбрацца з гэтага дома. Калі пачуўся званок, Франзе зразумеў, што хутка прыйдуць гаспадары. Таму залез у адзін з пакояў на другім паверсе і схаваўся. І вось прыйшлі гаспадары са сваім сынам Ванем. Дарослыя пачалі гатаваць ежу, а Ваня пайшоў у свой пакой, дзе схаваўся кот. Калі Франзе зразумеў, што Ваня заснуў, то вылез з-пад ложка і ціха стаў вывучаць пакой. Ён знайшоў зацішнае месцейка, дзе ён мог зноў схавацца. Кот быў упэўнены, што хлопчык не ўбачыць яго. Бацькі паклікалі Ваню есці, і ён выйшаў з пакоя. Потым усе паелі і ляглі спаць. Тады Франзе стаў вывучаць дом, каб выбрацца. Ён шукаў выхад усю ноч. А раніцай Ваня расплюшчыў вочы і ўбачыў кота на сваім стале. Ваня не сказаў бацькам пра пушысціка, таму што хацеў пакінуць яго сабе. Ён прыносіў яму ежу і ваду, але ўсё ж дрэнна з ім абыходзіўся. Ён палохаў кота, калі даставаў швабрай з-пад ложка. Аднойчы Ваня пайшоў у школу і пакінуў Франзе ў пакоі. У школе ў іх была новая настаўніца, якая была несправядлівая. Ні за што паставіла яму 2. Бацькі ўвечары спыталі пра ацэнкі. Бацька дастаў рэмень і пачаў біць Ваню. Франзе пачуў гэта, і хоць не моцна любіў Янку, прыбег уніз і падрапаў бацьку. Бацькі ўбачылі кота і сталі яго лавіць. А кот заскочыў на падаконнік.
У гэты час Арцём шукаў свайго ката і ўбачыў яго за акном. Хлопчык стаў стукаць у гэты дом, сварыцца на дарослых і патрабаваць аддаць яму ката. Калі Арцём пайшоў да сябе дадому, бацькі Вані селі на канапу і сталі разбіраць сітуацыю. Ваня распавёў, што настаўніца была да яго несправядлівая. Тады бацькі пайшлі ў школу і перавялі свайго сына ў іншы клас, каб Ваню ніхто больш не сварыў і не ставіў несправядлівай ацэнкі. А бацькі зразумелі і навучыліся спачатку разбірацца ў сітуацыі, а потым сварыць сваё дзіця, калі гэта трэба. Алесь, 9 гадоў. Крыўда Эліны. У Эліны тату забралі учора, калі быў Новы год. Яна вырашыла напісаць яму ліст. «Дарагі тата, я па табе сумую. Калі ты вернешся, мы цябе будзем любіць. Мне без цябе сумна з мамай. Але не хвалюйся, мама сказала, што ты вернешся праз 3 дні. Але калі ты не прыедзеш, тады мы будзем чакаць доўга. Мы падрыхтуем табе лісты і ўсякія пачастункі. Я жадаю табе на Новы год цукерак і пернікаў, а яшчэ малако ў бутэльцы». А тата быў далёка ў Мінску, у месцы, якое не трэба ведаць. Гэта таямніца. Таямніцы распавядаць нельга, гэта небяспечна. Калі хтосьці раскажа таямніцу, то іншаму будзе вельмі дрэнна, і ён знервуецца. Аднойчы Эліна пайшла гуляць са сваім малодшым братам Тэдзі, які быў вельмі разумны. Тэдзі сказаў, што хоча пагуляць у футбол, толькі без варот. Яны вырашылі пайсці да іншых дзяцей на пляцоўцы. Але тыя сказалі, што малых не бяруць. Потым яны сустрэлі сябра Пецю. Але ён адказаў, што дзяўчат у футбол не бярэ. І тут Эліна сказала, што гэтак рабіць нельга, крыўдзіць дзяўчат і малых. Калі Тэдзі споўнілася 5 гадоў, яго ўсе віншавалі. А Эліна спытала, чаму толькі ў яго свята. Яна таксама хацела падарунак. І яны сталі спрачацца. Эліна пакрыўдзілася, што ўсё куплялі толькі брату, а ёй нічога, заўсёды казалі, што потым. Дзяўчынка стала капрызіць і патрабаваць падарунак. А мама сказала, што яна пакараная і загадала сысці ў свой пакой. Мама заўсёды была раздражнёнай, ёй не хапала сіл на ўсё. Яна не магла ўсіх выхоўваць і вучыць этыцы. Мама стала часта крычаць і караць Эліну за дрэнныя адзнакі, таму Эліна хацела сцерці іх у дзённіку. Настаўніца заўважыла гэта і напісала заўвагу, каб выклікаць бацькоў у школу. Эліна адчувала сябе вельмі сумна. Яна думала, што гэта несправядліва. Мама павінна была прыйсці ў школу. Настаўніца стала казаць, што іх дачка дрэнна вучыцца. Тады Эліну вырашылі пакараць. Пакінулі без тэлевізара, тэлефона і планшета. Пазбавілі цукерак і кішэнных грошай. А Тэдзі глядзеў у той час мульцікі на планшеце. Эліна сядзела ў сваім пакоі, і ёй было вельмі сумна. Яна цярпела вельмі моцна такую несправядлівасць. Аднойчы Тэдзі убачыў, што Эліна глядзіць тэлефон. Распавёў усё маме. І Эліну пакаралі яшчэ мацней. Ёй забаранілі выходзіць з пакоя. Эліна стала сябраваць з хуліганамі. Яны вучылі яе, як пастаяць за сябе. Гэтыя хуліганы біліся і білі дзяцей, забіралі ў іх цацкі. Тады бацькі вырашылі аддаць Эліну бабулі і дзядулі. Эліна вельмі ўзрадавалася гэтаму. У вёсцы ў бабулі было прыгожа. Яе перавялі ў іншую школу. Элініна бабуля на сняданак варыла манную кашу з малінавым варэннем, якую дзяўчынка вельмі любіла. І яны сталі жыць шчасліва. Ездзілі ў Палангу і там купаліся ў моры. Вера, 12 гадоў. Мама і Райдан. У адным вялікім горадзе жылі 2 сяброўкі. Іх звалі Райдан і Мона. Райдан была разважлівай і разумнай, а яшчэ запальчывай. Яна жыла ў доме са сваёй сям'ёй. Мона была вясёлая і поўная супрацьлегласць Райдан. Яна жыла ў кватэры з мамай. Кожную раніцу яны сустракаліся ў школе і сядзелі за адной партай. Аднойчы яны пісалі праверачную работу. Мона ўсё спісала ў Райдан.
На наступны дзень сталі агучваць адзнакі. У Моны адзнака была на бал вышэй, чым у Райдан. Тады Райдан стала крыўдна, і яны пасварыліся. Гэта ўсё чула настаўніца. Мона крыкнула на ўвесь клас і стала вінаваціць Райдан, быццам яна спісала ў яе, а не наадварот. Настаўніца спытала ў Райдан, ці праўда гэта. Райдан стала гучна крычаць і казаць, што яна не спісвала. Тады настаўніца знізіла ацэнку Райдан яшчэ на 2 балы. Райдан вельмі моцна знервавалася і раззлавалася на Мону. Яны перасталі быць сяброўкамі. На наступную раніцу ў дом да Райдан і яе бацькоў прыйшла міліцыя. Яны былі вельмі злымі і з дубінкамі. Яны павезлі бацькоў Райдан. Яна адчувала суперсум, злосць, таму што засталася адна, не адчувала сябе ў бяспецы. Ёй здавалася, што яна больш ніколі не ўбачыць маму і тату. Райдан успомніла пра інструкцыю, пра якую ёй казала мама. Там было напісана, каб яна не перажывала і тэлефанавала сваякам. Яны змогуць забраць яе з дзіцячага дома. Райдан, калі чула пра дзіцячы дом, вельмі баялася. Гэта страшнае месца. Там адзінокія дзеці без бацькоў. А яшчэ ёй было страшна, што забяруць яе цацкі. І яна не ведала, што будзе з яе чорным катом Томам. Яна думала, што ён застанецца адзін у доме. Не зможа знайсці ежу і памрэ ад голаду. Яна моцна заплакала і пайшла шукаць ката, які спакойна спаў на падаконніку пад прамянямі ранішняга сонца. Райдан зразумела, што яе сваякі жывуць вельмі далёка і будзе праблематычна яе забраць. Яна пачала думаць, што рабіць. Успомніла пра Мону і стала ёй пісаць. Мона ж адказала, што не хоча з ёй гаварыць і заблакавала яе. Райдан зусім знервавалася і не ведала, што ёй рабіць. Прыехалі нейкія цёткі і забралі яе ў дзіцячы дом. А потым здарыўся цуд. Адпусцілі яе маму. Яна прыехала ў дзіцячы дом. Работніца паклікала Райдан спусціцца. Дзяўчынка не паверыла сваім вачам і свайму шчасцю, калі неслася ўніз. Яна доўга абдымала маму і не хацела яе адпускаць. Яны сталі плакаць, і мама забрала Райдан дадому. Райдан усё жыццё будзе памятаць, як яе разлучылі з мамай, і свой страх дзіцячага дома. А яшчэ моцны спалох ад міліцыянтаў, якіх яна б хацела забыцца. Райдан хацела б сказаць ім, што яны самыя бессардэчныя людзі на зямлі. Ім не шкада дзяцей і бацькоў. Яны выбралі несправядлівасць, таму што ім за гэта плацяць, і яны хочуць адпомсціць. Магчыма, хтосьці з іх таксама страціў бацькоў. Але кожную раніцу яны складаюць планы на дзень, як звычайныя людзі. Яны да такога ўжо прывыклі. Яны забіралі кожны дзень вельмі шмат людзей і прывыклі да такога распарадку. А са сваімі дзецьмі яны паводзяць сябе як звычайна. А іншым дзецям важна ведаць, што ёсць дзеці, у якіх бацькі працуюць у міліцыі. З імі трэба быць асцярожнымі. Яны могуць паскардзіцца сваім татам-міліцыянтам, калі ў школе абмяркоўваюць палітыку. І тады з іншымі дзецьмі можа здарыцца тое ж, што і з Райдан. Зоя. 6 гадоў. Басік і справядлівасць. Жылі-былі каты Басік, Лілі і Міша. Аднойчы ноччу Басік прачнуўся і пайшоў на кухню. Ён прагаладаўся і вельмі хацеў есці. І лічыў, што гэта несправядліва. Птушкі могуць есці ноччу, а ён не. Гаспадыня яму не дазваляла. Але ўсё ж такі ён адважыўся з'есці адну сасісачку. Можа, ніхто не заўважыць. «Мур», – сказаў Басік, так яму было смачна. «Мабыць, з'ем яшчэ адну з сырам. Будзе вельмі сытна. Ніхто не заўважыць прапажы. А магу з'есці яшчэ што-небудзь. Пайду-ка я ў залу, там у тумбачцы ёсць цукеркі з вяндлінай. Адну цукерку я пакіну пра запас. Ох, і сытна было. Пайду цяпер спаць». А раніцай Басік не хацеў уставаць і хацеў разбіць будзільнік.
А гаспадыня прыйшла і гучна стала крычаць: «Усе ўставайце, Міша, Лілі, Басік!» Міша сказаў: «Так несправядліва. Табе заўсёды можна паспаць, а нам не». Басік пацвердзіў: «Гэта праўда, Міша, што нашай гаспадыні можна паспаць, а нам не, яна ж гаспадыня». Лілі была маленькая, таму за яе адказаў Басік, што яна падтрымала іх. Праз 2 гадзіны яны ўсталі і сказалі: «Як жа ўсё ж такі было добра спаць, але мы прапусцілі сняданак». На сняданак яны любілі вяндліну з сырам і гарбатай. Яшчэ яны любілі цукеркі, але гэта была не карысная ежа. Карысны сняданак, каша або яечня з беконам, які храбусціць. Яны заўсёды адмаўляліся ад хлеба. Гаспадыня сказала: «Хопіць вам ужо балбатаць, мыйцеся, чысціце зубы і бегам снедаць». «А чаму ў яе сёння дрэнны настрой?» – спытаў Басік. «Яна ўстае і заўсёды на нас крычыць», – адказаў Міша. «Увогуле, у яе не заўсёды дрэнны настрой. Ён дрэнны, калі яна не з той нагі ўстае», – адзначыў кот. «Лепш яе не чапаць. Давайце правядзем дзень, як звычайна». Гаспадыня цэлы дзень правяла ў тэлефоне і ляжала на канапе. Міша сказаў: «Так несправядліва. Чаму у яе дрэнны настрой? Яна нам яго псуе. Усё залежыць ад нагі, і як устаў, ці што? Слухай, Міша, як думаеш, а калі яе проста развесяліць, тады ёй будзе добра? А калі мы проста прападзём, можа, мы ёй наогул не патрэбныя?» Потым прыйшла гаспадыня і выгнала ўсіх з хаты. «Ну што ж, Міша, што нам цяпер рабіць?» – спытаў Басік. «Трэба браць заплечнік, вазок і Лілі ў дарогу. Спадзяемся, што мы знойдзем добрага чалавека, якому мы будзем патрэбныя». Яны ішлі доўга, праз палі і лясы. Потым яны ўбачылі домік. Яны думалі, што іх там возьмуць. Але гаспадыня хаткі сказала: «Яшчэ чаго? Мне яшчэ 3 катоў не хапала. Сыходзьце зараз жа». А дом стаяў пасярод лесу. Каты не ведалі, што рабіць, і вырашылі начаваць каля дома. Але за дрэвамі апынуліся і іншыя дамы. Праз 2 кіламетры яны знайшлі горад. Яны закрычалі: «Ура!» У горадзе яны знайшлі домік, куды наважыліся зайсці. Але спачатку Басік сказаў Мішу, што трэба пазваніць ці пастукаць. Міша сказаў: «Не трэба. Нас могуць выгнаць ці ўвогуле не ўпусціць». Але Басік пастукаў у дзверы, і ім адчынілі. Іх сустрэла дзяўчынка. «Заходзьце хутчэй, чаго мерзнеце? Дождж хутка будзе». І каты зайшлі ў хату. Яны зразумелі, што тут будуць у бяспецы. Ім прапанавалі пачастункі, цукерачную вяндліну. Але каты былі эканомныя і сказалі, што лепш пакінуць гэта пра запас, а з'елі толькі 1 цукерку на ўсіх. Потым каты ляглі спаць, яны вельмі стаміліся. Так яны знайшлі свой новы дом. Новая гаспадыня была справядлівай. Павел, 10 гадоў. Мячык-падарожнік. Галоўным героем у гісторыі будзе мячык. Яго завуць Петя. Яму было 9 гадоў. Ён жыў у Мінску са сваёй сям'ёй, мамай і татам. У іх быў дом каля рэчкі. У доме быў 1 паверх і гарышча. У мячыка быў свой пакой. Там былі сінія сцены, а падлога жоўтая. У мячыка быў свой ложак. У яго было шмат цацак, але самай любімай была мяккая цацка дыназаўр. Мячык любіў са сваімі бацькамі адпачываць на возеры. Яшчэ ён любіў хадзіць з імі ў кафэ. Самай любімай ежай быў маркоўны пірог з маркоўным сокам. Мячык хадзіў у школу, у яго там было шмат сяброў. Ён быў у 2 класе. Ён сябраваў з мядзведзем Мішам і з маленькай пчалой Колем. Так яны жылі. А потым у Беларусі здарыліся нядобрыя рэчы. Пратэсты. Людзі ішлі на маршы, каб была справядлівасць. Мама і тата мячыка таксама хадзілі на маршы.
Мячыка яны бралі з сабой, але толькі 2 разы. Мячык убачыў там шмат людзей, якія былі вельмі добрыя і вясёлыя. Яны спявалі, усе віталіся і абдымаліся. А потым мама павінна была з'ехаць. Ёй нельга было заставацца. Але потым ім патэлефанаваў дзядуля, футбольны мяч, і прапанаваў паехаць у Аўстралію. Яны ўсе разам паехалі. Мячык ведаў, што з'язджае з дому не назаўсёды. З сабой ён узяў сваю любімую цацку і кніжку пра свет. Петя паехаў на мора, яму вельмі падабалася. Яны жылі ў гатэлі каля мора. Мячык быў вельмі рады мору, але ён сумаваў па хаце ля возера, сваім пакоі, ложку. І не разумеў, навошта яны прыехалі ў Аўстралію. Але ведаў, што тут можна адпачыць і павесяліцца. Мячыку Пеці спадабаўся гэты час. Наступіў момант, калі яны змаглі вярнуцца дадому. Ён быў вельмі рады. Больш за ўсё, яму было радасна таму, што дома лепш за ўсё. Радзівон, 10 гадоў. Пра аднаго маленькага дыназаўрыка. Жылі 2 сябра. Адзін быў чалавекам, а другі дыназаўрыкам. Чалавека клікалі Ніківосік, а дыназаўрыка – Катапупсень. Аднойчы яны пайшлі гуляць, і Ніківосік на пару хвілін занурыўся ў свой тэлефон. А калі зноў адарваўся ад тэлефона, дыназаўрыка выкралі злыя паляўнічыя. Яны былі ў касцюмах Адыдас, чорных кофтах і масках, былі бачныя толькі вочы. Яшчэ ў іх былі пісталеты. Яны вырашылі пасадзіць дыназаўрыка ў турму. У турме былі шэрыя сцены, зусім не было святла. Вісела вялікая жалезная рашотка, шмат павуціння, і стаяла маленькая місачка. Там кормяць крошкамі хлеба і вадой. Абыходжанне ў турме жорсткае, затрыманых б'юць, калі яны не падпарадкоўваюцца, і пазбаўляюць ежы. У адной камеры можа быць 20 дыназаўрыкаў. Яны там хварэюць, стогнуць і равуць. А яшчэ адчуваюць крыўду, страх і несправядлівасць. Яны пытаюцца, за што нас пасадзілі? Чаму свет такі жорсткі? Чаму гэтыя людзі могуць здзекавацца з нас? Чаму ўсё так несправядліва? Адзін з бандытаў моцна ўдарыў Ніківосіка дубінкай. Аказалася, што ў яго страсенне мозга. Яго павезлі ў бальніцу. Калі Ніківосік ачуняў, ён стаў звяртацца да сяброў, каб знайсці дыназаўрыка. І яны пачалі шукаць гэтых бандытаў. Ездзілі па ўсіх гарадах. Гомель, Віцебск, Магілёў, Брэст. І калі яны прыехалі ў Варшаву, то выявілі, што злачынцы ўцяклі менавіта ў гэты горад. Нарэшце яны высветлілі, што бандыты жывуць на вуліцы Ружовы Бот у чорным маленькім доме. Яны выбілі дзверы. Аказалася, што там шмат дыназаўрыкаў у клетках. Яны былі напаўжывыя. У іх было шмат ран, і яны ўжо не верылі, што іх выратуюць. Бандытаў арыштавалі, пасадзілі ў турму. Знайшлося шмат пацярпелых, якія далі паказанні супраць бандытаў. Суд быў, вядома, справядлівым. Бандытаў пасадзілі на пажыццёвы тэрмін. Калі іх забірала паліцыя, бандыты не маглі паверыць у тое, што здарылася, і крычалі: «Мы яшчэ вернемся». Калі вызвалілі дыназаўраў, іх адправілі да ветэрынара, які залячыў ім усе раны. Потым яны ўсе сталі жыць у парку з зялёнай травой. Выснова гэтай гісторыі такая. Часам бандытам здаецца, што яны могуць рабіць усё, што хочуць. Але надыходзіць дзень, калі прыходзіць адплата за дрэнныя ўчынкі. Іна, 13 гадоў. Пераможца Вераніка. Жылі-былі ў горадзе Мінску дыназаўры і людзі. Яны жылі дружна, у іх была праца. Некаторыя з іх былі супергероямі. Аднойчы яны знайшлі маленькага бездапаможнага дыназаўрыка. Гэта была дзяўчынка, яе звалі Вераніка. Яны сталі клапаціцца пра яе, зрабілі прышчэпкі, але сярод дыназаўраў быў і вельмі дрэнны. Яго звалі Крышыцель.
Ён хацеў быць самым галоўным і забіць усіх нязгодных з ім. Ён змагаўся за ўладу. Вераніка стала распавядаць усім, што крышыцель дрэнны, і ён не можа быць галоўным з граі. Некаторыя казалі: «Ты яшчэ маленькая, і гэта ўсё няпраўда». Іншыя адказвалі: «Мы цяпер ведаем праўду і хочам памяняць важака». Калі крышыцель даведаўся, што маленькая диназаўрык-дзяўчынка выступае супраць яго, то паклікаў яе на паядынак. Яны сталі змагацца. Крышыцель змагаўся несумленна. Ён ужыў зброю, якая была схаваная. І Вераніка прайграла. Але крышыцель вырашыў змагацца з ёй кожны дзень, пакуль тая не памрэ. На наступны дзень крышыцель зноў ужыў свае вядзьмарскія чары. Іншыя дыназаўры бачылі, што крышыцель ашуканец. Яны сталі на бок Веранікі і падтрымалі перамены. Нават прыхільнікі крышыцеля сталі падтрымліваць маленькую Вераніку. Тады крышыцель вырашыў прымяніць сілу. Ён падрыхтаваў сваіх прыхільнікаў напасці на Вераніку. Яны падкраліся ноччу і сталі яе біць. Спачатку білі слаба, каб яна спалохалася. Калі прыйшоў крышыцель, то ён ударыў яе вельмі моцна. Яны ўзялі яе ў палон. Вераніка была вельмі хворай і слабай. Іншыя дыназаўры сталі патрабаваць перастаць знішчаць Вераніку. Але крышыцель не хацеў яе адпускаць і пагражаў іншым дыназаўрам. Маленькая дыназаўрачка пастаралася сабраць свае сілы і змагла перамагчы злыдня. Яна стала гучна крычаць усім дыназаўрам, каб яны змянілі ўладу. Дыназаўры выгналі крышыцеля, і ён бадзяўся 2 гады. Потым ён усвядоміў, што быў злым, і яго упусцілі назад у статак. Крышыцель папрасіў прабачэння перад усімі і сказаў, што цяпер будзе жыць па правілах. Ягор, 6 гадоў. Легенда пра справядлівасць і суперліхадзеяў. Справядлівасць жыве ўнутры чалавека, а ў суперліхадзеяў яе няма. У іх замест справядлівасці зладзейства. У Беларусі суперліхадзеі хочуць знішчыць усіх людзей. Самы галоўны – Лукашенка. Ён хоча быць вышэй сусвету. Што ў яго ўнутры, нікому не зразумела. Ён ненавідзіць рэлігію справядлівасці. Яго выхавалі як бы адразу злым. Хіміяй, якая так спрацавала, што ён не можа адчуваць любоў. Усё жыццё яго навучалі дрэннаму і ненавідзець людзей. Ён можа любіць толькі сваё жыццё. Ён выбраў такі шлях. А іншыя суперліхадзеі яму падпарадкоўваюцца. Яны ўсе чорныя і выходзяць толькі ноччу. А днём яны празрыстыя. Яны ўмеюць ператварацца ў монстраў. Лепш нікому не ведаць, што яны робяць. Яны вялікія дурні. Лепш да іх не совацца, яны прычыняюць кроў. Для іх кроў гэта пітво. Вось яны і здзекуюцца з людзей. Часам перамагае недабро. Гэта калі суперліхадзеі адразу ўсе выходзяць, а добрыя людзі забыліся, як абараняць дабро. Яны проста вельмі стаміліся змагацца са злом. Вось злыдні і карыстаюцца іх стомленасцю. І яны прайграюць, а зло перамагае. Каб яны змаглі перамагчы, трэба даведацца, дзе жывуць суперліхадзеі. Потым усім добрым трэба дамовіцца, аб'яднаць сваё дабро і пачаць змагацца сілай. Калі сілы дабра усе разам аб'ядноўваюцца, яны сапраўды перамагаюць зло. А з самым галоўным суперліхадзеем яны зробяць тое, што ён не ўмее. Яны яго зачаруюць дабром. І суперліхадзей ад гэтага памрэ. Ён не можа трываць дабро. А ўсе яго памочнікі стануць нерэальнымі, і іх больш не будзе. А наогул, сусвет немагчымы без суперліхадзеяў. Тады не будзе і супергерояў, якім трэба іх перамагаць. Мяне б таксама не было. Я выкарыстоўваю сваю суперсілу, калі хтосьці ліхадзей. Я думаю, у чым прычына гэтага злачынства і змяняю думку.
Так і адбываецца перамога. А часцей за ўсё дрэнныя думкі і прыводзяць да дрэнных учынкаў. Так і працуюць гэтыя суперліхадзеі. А ў супергерояў думкі заўсёды добрыя. Таму ім і лёгка жывецца. Але часам ім трэба змагацца са сваімі дрэннымі думкамі. Мая легенда пра справядлівасць заканчваецца тым, што ніхто не ведае, колькі існуе супергерояў. І трэба старацца адчуваць у сабе справядлівасць кожнаму. Тады мы не будзем суперліхадзеямі. Яўсей. 9 гадоў. Баба-Яга і мае страхі. Аднойчы ў Мінску жыла бедная сям'я. Там быў сынок Вашка. І ён застаўся адзін з мамай без бацькі. Мама яго часта пакідала дома аднаго і казала, каб ён нікому дзверы не адчыняў. Могуць уварвацца слугі бабы-Ягі касцяной нагі і забраць нас. Гэтыя чужыя былі ў масках і ахоўных касцюмах, каб іх ніхто не пазнаў. Яны не любяць, калі ім глядзяць у твар. У іх прачынаецца сумленне. У іх ёсць верацяно, яны колюць ім людзей і ўсё пэцкаюць крывёю. І вось прыляцела сама баба-Яга, забрала хлопчыка і прымусіла яго наводзіць парадак, гатаваць і прыбіраць. Яна не карміла яго, сварыла і трымала ў турме. Аднойчы раніцай ліхадзейка сказала хлопчыку, каб ён паліў лазню і вымыў усіх яе салдат. Хлопчык ненавідзеў гэтых салдат і задумаў іх умярцвіць. Ён стаў падманваць і ласкава з імі размаўляць, прыносіў ім хлеб і ягадны кампот. І пачаў прыкідвацца, што ён ім служыць. І яны яму паверылі. А мама тым часам шукала свайго сына. Яна вельмі моцна плакала і думала, навошта так часта пакідала яго аднаго. Але ёй жа трэба было працаваць, каб у яго была ежа і забавы. Мама не ведала, як выратаваць дзіця. Яна не магла папрасіць дапамогі ў бацькі, яго ж даўно забралі. Тады яна сама пайшла да бабы-Ягі са злымі думкамі. Яна хацела гэтую старую каргу задушыць. Мама раней часта ратавала сына парадамі. Яна казала яму, не пускаць у дом нікога, рабіць добрае ў адказ на дрэннае. Калі выпацкаўся, нічога табе не будзе. Заўсёды казаць праўду. Мама прыйшла да бабы-Ягі, а там нікога не было. Толькі яе сын і кот, з якім ён пасябраваў. Яна стала іх клікаць чароўнымі гукамі. Хлопчык гэта пачуў і падсыпаў чароўнае зелле чорным людзям. Яны ўсе заснулі. Мама іх звязала, каб яны не маглі больш ні да каго прыходзіць. Яны напалілі лазню і закінулі іх туды. Інакш яны б не выратавалі іншых людзей. А потым яны вырашылі вяртацца дадому. Баба-Яга нічога не ведала, а калі ўбачыла, што яе салдат спалілі, то моцна крычала на ўвесь лес і махала рукамі і нагамі. Яна так разышлася, што ўдарыла сябе сваёй мятлой. Яе злосць была такой моцнай, што яна ледзь не лопнула. Але прыбег Кашчэй і папрасіў яе супакоіцца, інакш яны не змогуць нікога больш дагнаць. Маме і хлопчыку прыйшлося пераехаць у іншую краіну, куды бабе-Язе і яе злыдням уезд забаронены. І так яны выратаваліся. Вераніка. 10 гадоў. Як забралі маю маму. Маёй бабулі патэлефанавалі з незнаёмага нумара і сказалі, што маму забралі ў КДБ. Я патэлефанавала дзядзю, і ён сказаў, што гэта допыт. А потым патэлефанавалі з іншага нумара. І голас быў як з падвала. І перадалі тэлефон маме. Яна сказала, мяне затрымліваюць, не плач. Гэта было ўвечары, і мы не маглі заснуць з братам. Нам было страшна, што і нас могуць забраць. А яшчэ я думала, за што маглі забраць маю маму. Я думала, што за фатаграфіі з мітынгу. Мама туды хадзіла, каб было лепш нам жыць з братам. Яны з татам нам гэта казалі. Калі яны ішлі на мітынгі, мы заставаліся дома.
На адзін мітынг яны ўзялі нас з сабой. Мы падышлі проста да будынка ўрада. Там было шмат міліцыі з жалезнымі шчытамі, каб не прапусціць людзей. Я адчула дзіўны пах і шмат незнаёмых людзей. Было вельмі шмат сцягоў і колераў чырвона-белых. Я спытала, што азначаюць гэтыя колеры. Белы? Гэта раней не было вайны. А чырвоны – гэта кроў, калі была вайна. Так мне мама сказала. А аднойчы мітынг быў у нас проста пад вокнамі, і мы з братам глядзелі з акна. Мы бачылі, як ездзяць машыны і сігналяць. Бачылі шмат людзей са сцягамі. І людзі крычалі «Жыве Беларусь!». І мы былі адны дома і думалі, што гэта вельмі цікава глядзець, як людзі ідуць са сцягамі. Самым цяжкім было, калі забралі тату. У яго былі ўсе грошы ў кашальку. Маме давялося шмат працаваць. А калі і маму забралі, то мы з бабуляй сталі жыць і рабілі ўрокі. І стала яшчэ менш грошай. У бабулі толькі пенсія. І нам зусім перасталі купляць цукеркі. Мы куплялі толькі ежу. Самая моя любімая ежа, якую куплялі ў краме, гэта гарачы хлеб і зефір. Дзіцячыя сны. Сны адчыняюць дзверы, якія замкнутыя днём. Ёсць тэорыя, што нават ва ўтробе дзіцёнку бачацца сны. Нарадзіўшыся пры нармальных умовах, дзіцё хутка расце і разам з ім развіваецца псіхіка, жыццёвы досвед становіцца разнастайнейшым, веды больш дасканалымі. Эмацыянальны свет узбагачаецца праз развіццё камунікатыўнай сферы. Людзей у яго асяроддзі з кожным годам становіцца ўсё больш. Вядома, што ва ўзросце да 3 гадоў дзецям сняцца сны, дзе яны назіраюць нейкія дзеянні, але не прымаюць у іх актыўны ўдзел. Каля 3 гадоў адбываецца адзін з найгалоўнейшых крызісаў жыцця, калі дзіцёнак пачынае ўсведамляць сябе як асобу. А ўжо каля 5 гадоў дзеці аказваюцца ў эпіцэнтры начных падзей, дзе ёсць сюжэтная лінія сноў. Дзеці пачынаюць сніць кашмары. Гэта звязана са страхамі, якія фарміруюцца. Вядома, што ў 7гадовым узросце дзеці сняць найбольш кашмараў, чым у далейшым жыцці. Таксама з гэтага веку дзеці ўжо могуць расказваць свае сны. Для псіхалагічнай працы сны з'яўляюцца інфармацыяй пра стан чалавека, пра яго страхі, мары, самаадчуванне. Па статыстыцы, у нармальным асяроддзі каля 30% дзяцей бачаць трывожныя сны. Іх прычынай могуць быць як фізічны стан дзяцей, напрыклад, болі, так і эмацыйны стан. Дзеці падсвядома счытваюць трывожныя станы бацькоў і сваякоў. І часта псіхіка пераапрацоўвае гэта праз сны. Пасля вялікага ўзрушэння ці траўмы бывае так, што самым складаным для дзіцёнка з'яўляецца перажыць ноч. У гэты час дзённыя рэчы адыходзяць, і чалавек, нават калі ён і малы, сустракаецца з цішынёю ночы. У дзяцей такая цішыня выклікае страхі, а ўяўленне малюе жудасных пачвар, якія вырываюцца на свабоду менавіта ў снах. Гэта праяўляецца праз дзіцячыя стогны, плач, лямант, слёзы. У кожнага з нас ёсць месцы, куды мы вяртаемся ў такіх снах, і немагчыма гэтага пазбегнуць. У сваёй працы я шмат увагі надаю снам. Яны паказваюць як фізічны стан, так і псіхалагічны. Праз сны можна даведацца пра мары дзяцей, нават калі яны самі іх не ўсведамляюць. І ў практыкаваннях са снамі ёсць магчымасць даіграць страшны сон да пазітыўнай развязкі, што вельмі важна ў працы з дзіцячымі страхамі. У тэрапіі з дзецьмі я таксама выкарыстоўвала элементы арт-тэрапіі. Калі сон прамалёўваўся да станоўчага сцэнара, каб дзіцёнак атрымаў забытае пачуццё бяспекі, наколькі гэта магчыма ў нашых умовах. Ніжэй я запісала сны беларускіх дзяцей, якія сутыкнуліся з базавымі парушэннямі іх бяспекі. Частка з іх жыве без бацькоў, частка ў эміграцыі і спіць не ў сваім ложку. Яшчэ адна частка дзяцей знаходзіцца пад штодзённым прыгнётам сённяшняй ідэалогіі з даволі высокім узроўнем нервовасці ды адкрытай агрэсіі. Адзін з такіх прыкладаў
прывяла сямікласніца, якая чакае тату з турмы. Яна распавяла наступнае. У нашай гімназіі мы проста не можам звярнуцца да настаўнікаў з элементарнай просьбай. Калі мы нешта спрабуем запытаць, то ў адказ мы заўсёды чуем, што вы пытаеце. Навошта вы наогул сюды ходзіце? Вы што, зусім тупыя? Гэта самы малы прыклад таго, што адбываецца глобальна з нашым грамадствам. Агульная незадаволенасць, нявера ў будучыню і свае сілы. Адсутнасць даверу і нервовасць нават у самых простых пытаннях. Запісаныя ніжэй сны і іх змест залежаць ад веку дзяцей, тых падзей, праз якія яны прайшлі разам з бацькамі, і такога складніка, як палітызацыя беларускіх дзяцей. Пад сённяшняй беларускай палітызацыяй я разумею ўцягванне дзяцей у палітычнае жыццё праз прыніжэнне апанентаў, выбудову адзінай правільнай ідэалогіі без элементарнай мажлівасці выказвання супрацьлеглага меркавання, а таксама ўжыванне інструментаў татальнага запалохвання і гвалту з боку сённяшняй улады. Мне сніўся дом Хэ-Хэ. Хэ-Хэ – гэта панда, яна чорна-белая. У 2022 годзе з'явіўся мульцік «Кроцік і панда». Мне снілася пра жыццё. Жыццё было нармальнае, з кветкамі. Там былі мае добрыя людзі, бедныя і багатыя. А яшчэ ў маім сне былі кавуны. Мне снілася пра Беларусь. Тое, што я ў сваім доме, з мамай і татам, братам і з сястрой. А яшчэ са сваімі сябрамі. Коля, 8 гадоў. Я бачыў жудасны сон. Мы ехалі да мяжы. Тым часам Лукашенка забраў усю маю сям'ю, а мяне замкнуў у турме. Мне загадвалі ўсё рабіць, мыць падлогу, гатаваць і праць. З ежы была толькі манная каша з чарвякамі. Маму забраў Лукашенка. Ён яе трымаў за рукі, а тату трымалі ў шкляной турме. Міша, 9 гадоў. Лукашенка – злачынец. Ён з Пудзіным усіх арыштаваў, а майго брата ён ператварыў у бамжа, каб той мяне злопаў, а маю сястру ператварыў у кампот. Яна выглядала старой і жудаснай. У сваім сне я выбраўся і ўсіх збавіў ад чараў. Пудзіна і Лукашэнку добрыя паліцэйскія адправілі ў турму і чакаюць, калі яны памруць, і ім паставяць на могілках магілы. Антон, 9 гадоў. Мне прыснілася, што была ноч і на мяне напалі літоўскія бандыты. Але аднекуль выскачылі чарапашкі-ніндзя і выратавалі мяне. А яшчэ мне снілася, як я пабываў на нашым лецішчы ў Беларусі. Я гуляў, там былі мае бабуля і дзядуля. Мы ўсе разам былі вельмі шчаслівыя. Мне падабалася быць на дачы, як раней у маім дзяцінстве. Павел, 10 гадоў. Мне сніўся сон, як я купалася ў ваннай, і раптам падае крыжык прама на падлогу. Я падымаю яго, а ён вельмі брудны. Я стала яго мыць. І думаю, навошта ён мне, як надмагілле крыжовае? Я вырашыла яго выкінуць. Выходжу з нашага дома, а там надмагільная пліта. Побач з ёй скрынка, а там чэрап. Тата ўзяў гэты чэрап у рукі, і я прачнулася ад вялізнага жаху. Лілія, 9 гадоў. Мы гулялі з маім сябрам Мішам і знайшлі старажытную рэч. Я паказала яму яе, а ён сказаў, што гэта нейкая лухта. Мы вырашылі ўзяць яе ў рукі, а там маленькая скарбонка, на якой намаляваны дэльфін. Скарбонка была паламаная і ржавая і залепленая скотчам. Мы яе вырашылі ўзяць, і нам увесь дзень з ёй шанцавала. Я стала пра яе клапаціцца. Маленькая скрыначка стала прыцягваць удачу. Мы з Мішам вырашылі ўзяць па 3 рэчы. Лялечку, якая круціцца вакол сябе, дэльфіна і скрыначку. І гэтыя старыя рэчы нам прыносяць нязменную ўдачу. Яна была вельмі старажытная, уся ў драпінах і паламаная. Я пра яе клапачуся, і яна прынясе мне поспех.
Да нас перастануць прыходзіць па начах людзі з аўтаматамі. А потым я памыла скрыначку, і яна перастала мне дапамагаць. Я яе вельмі прасіла, каб яна прыносіла мне поспех, і да нас больш ніхто не прыходзіў. Але цяпер да нас прыходзяць кожную ноч гэтыя людзі ў чорным. Вераніка, 9 гадоў. Мне сніўся Саус-парк. Там разбурыўся цэлы горад, і я згубіўся там. Убачыў стары дом. Я зайшоў у гэты дом. Там было ўсё забіта металічнымі дошкамі. Я ўзяў малаток і не мог знайсці выхад. Я пайшоў далей, і там быў маленькі пакой. Я думаў, што гэта маленькі дом, але ён аказаўся вялікі. Адбылося чараўніцтва, і металічныя дошкі сталі каменем. Я зусім спалохаўся і ўбачыў магілкі. Там было шмат галоў на траве побач з магіламі. Адна галава стала зусім чорнай, і вочы былі вельмі старымі. Яны наогул не варушыліся. Потым страшны монстр мяне збіў з ног, я моцна спалохаўся. Я ўзяў камень, і ўвесь пакой стаў каменным. Я не мог выбрацца. Монстр сказаў, што хто зойдзе ў гэты дом, той навекі згубіцца. Гэта быў чароўны домік зомбі-красці. У яго было 2 галавы, маленькая і вялікая. Маленькая была не вельмі разумнай, а вялікая была разумная. Гэты монстр быў зусім без мазгоў. Ён быў вельмі падобны да Лукашэнкі. Лукашенка проста самы страшны зомбі. Ён мутант. Ён ходзіць і забівае людзей. А яшчэ рыхтуе сваіх салдатаў забіваць. Яны забіваюць вельмі доўга, цэлы год. Ён быў немагчымы, і яго немагчыма было перамагчы. І ён забраў маю маму. У яго былі зусім маленькія мазгі. Пра яго трэба даўно забыцца. Ён проста памрэ, і ўсе будуць радавацца. Радзівон, 6 гадоў. Адзін хлопчык у 3 класе хацеў дакрануцца да цыцак жанчыны. У яго было шмат дзіцячых крыўдаў на бацькоў. Гэтая жанчына сказала яму перамагчы 3 дэманаў, якія жылі на розных планетах. Ён паляцеў на першую планету перамагаць першага дэмана. Дэман быў увесь чорны, у масцы і са зброяй. Яны змагаліся, было шмат крыві. Хлопчык перамог першага дэмана, сарваўшы з яго маску, і той растварыўся. Другі дэман быў яйцагаловы і лысы. Сваім віскам ён глушыў сапернікаў. Герой павінен быў стаць глуханямым, каб не чуць усю несправядлівасць, якую крычаў дэман. І так ён перамог другога. А вось трэці валодаў здольнасцю выклікаць ілжывыя думкі. І гэта было самым цяжкім, каб не паверыць ва ўсю хлусню, якую паказваюць па тэлевізары. Хлопчык вельмі стараўся не верыць ва ўсе гэтыя карцінкі. І яму вельмі дапамагалі мама і бабуля. Яны казалі, што ўсё гэта маніпуляцыя, каб прымусіць палюбіць Лукашэнку. А далей я прачнуўся і не зразумеў, ці перамог хлопчык гэтага апошняга дэмана. Яўсей, 9 гадоў. Вельмі дзіўны сон. Усё пачынаецца з таго, што я прачынаюся на зялёным лужку, неба блакітнае, усё ззяе жоўтым, лётаюць феі і матылькі. А побач з лужком вялікі лес. Куды ні паглядзі, усюды чорны лес. Я даходжу да яго, а там нейкія нябачныя палі, за якія я не магу заходзіць. Я ведаю, што там нябачныя бар'еры. Я дакранаюся да іх, яны празрыстыя. А калі я дакранаюся, яны пачынаюць свяціцца блакітным. Гэтыя нябачныя бар'еры мне нагадваюць, што ёсць стопы, якія нельга парушаць. Я ведаю, гэта парушэнне закону. І я ведаю, што таму, хто парушыў закон, будзе дрэнна. Па другім баку лесу знаходзяцца людзі ў чорным. Яны падыходзяць да гэтых нябачных бар'ераў. Яны глядзяць на феечак, якія могуць пралятаць праз нябачны бар'ер. І людзі ў чорным падумалі, што могуць прайсці праз гэтыя бар'еры. Гэта залежыць ад выхавання. Калі чалавека добра выхавалі, то ён не палезе куды не трэба. А калі дрэнна, то ён палезе.
І вось некаторыя з іх палезлі туды, і наступіла справядлівасць. Яны выпарыліся ў гэтым чорным лесе. Іна, 13 гадоў. Мне часта сніцца мой тата. Ён цяпер у турме. Мне сніцца, што мы з ім у вёсцы косім траву. Мае сны пра тату заўсёды яркія. Ён мне сніцца амаль кожную ноч. Я вельмі сумую і хачу, каб ён хутчэй вярнуўся. А яшчэ мне снілася, як мы з ім ездзілі начаваць у лес. Мы там былі вельмі шчаслівыя. Міраслаў, 7 гадоў. Я бачыў сон, што мой тата дома. Ён ішоў міма дзвярэй, а я быў у калідоры. Пастукалі ў дзверы. Тата пайшоў адчыняць. А там міліцыя. Яны былі апранутыя ў бронекамізэлькі і каскі. Адзін быў са шчытом. Яны былі са зброяй. Адзін з пісталетам і 4 з аўтаматамі. Я не разумеў, навошта ім зброя. Бо ў нас яе не было, мы не маглі на іх напасці. Тата адкрыў і стаяў на праходзе. Я адчуў, што стала вельмі страшна. Гэта было ў нядзелю, і я прачнуўся ад рэальнага грукату ў дзверы. Дома былі мама, бабуля, я і мой брат. Гэта стукалі следчыя з нейкім чалавекам. Яны прыйшлі, каб нас папярэдзіць, што тут небяспечна. Нам трэба сысці з нашай кватэры. Яны былі ў звычайнай вопратцы. Мне стала страшна. Яны везлі нас на чужой машыне. Яны маглі нас павесці ў небяспечнае месца. І я не ведаў, што можа адбыцца ў гэтай машыне. Дзяніс, 12 гадоў. Я прысніў, што будаваў для таты дом. Ён быў 2павярховы. На самым версе былі душавая і спальня. У гэтай спальні яшчэ будзе медведзяня. Яно будзе ахоўваць дом, пакуль тата ў турме. І здарылася дрэнная навіна. Мы чакалі тату і паехалі ў падарожжа, а там была прорва. І мы беглі. Нам было вельмі страшна, за намі гналіся чорныя дзядзькі. Мы лезлі па трубе, у нас заканчваліся сілы, і майго брата злавілі гэтыя чорныя. Яны не хацелі яго аддаваць. А я стаў кідаць усе камяні, забег на дах і стаў моцна крычаць, каб яны спалохаліся. Я баяўся, што ўчыню злачынства. Я вельмі не хацеў забіваць іх. Мой брат вырваўся, і мы пабеглі ў хату. Мы зачыніліся і схаваліся ў шафу. Сядзелі там, каб нас не было чуваць нікому. І ў думках я вельмі прасіў, каб тата хутчэй вярнуўся. Максім, 11 гадоў. Я звычайна не люблю сны. Яны заўсёды страшныя, а потым знікаюць. Я спаў у бабулі, побач былі коцікі, і яны мяне чулі. І вось адзін з катоў зачыніў дзверы. І я ўбачыў чырвоныя вочы ў чорным плашчы. І былі гукі страшныя. Я спрабаваў зачыніць дзверы, а гэты чорны чалавек у плашчы хацеў трапіць у дом. Ён быў як прывід. І мы змагаліся за дзверы. Мне было вельмі страшна. Я баяўся, што ён уварвецца ў кватэру. А потым я прачнуўся. Марк, 6 гадоў. Мне сніўся сон адразу ў тую ноч, калі забралі маму. Мы з ёй гулялі па нашай вёсцы і пачаўся моцны вецер. Мы спрабавалі трымацца за дрэва, але было так страшна, і моцны вецер адарваў нас ад дрэва. Мама прасіла мяне трымацца з усіх сіл, якія ў мяне ёсць. А потым маму садзьмуў віхор, і я вельмі крычаў. Ягор, 6 гадоў. Мне сніўся такі сон, што мой тата ў судзе. Там былі карычневыя і белыя сцены. І там было шмат крамак, як у царкве. Там было вельмі многа людзей, больш за 100 чалавек. Мой тата быў у клетцы. І яму вынеслі прысуд, смяротнае пакаранне. І яны сказалі, табе канец. Мы моцна з братам расплакаліся і глядзелі, як тату вядуць на расстрэл. Я вельмі моцна плакаў. Гэты сон мне прысніўся, калі наш тата павінен быў патэлефанаваць з турмы, але ён не патэлефанаваў. А потым мы даведаліся, што ён у ШИЗА,
Я глядзеў у інтэрнэце, як гэта шыза выглядае. Але я рады, што тата там, а не на расстрэле. Макар, 9 гадоў. Гэты сон мне сніўся дакладна 3 разы. Апошні раз перад судом над татам. Гэта было ў Мінску. Я ішоў па вуліцы, было пахмурна і дажджліва. Паўсюль вельмі чорныя лужыны. Я баяўся ў іх наступаць і пераскокваў іх. А адну не змог пераскочыць і ўпаў у яе. І яна стала мяне засмоктваць. Я стаў крычаць і клікаць тату, а ён праходзіў побач са шклянымі вачыма і нават не паглядзеў на мяне. Я тануў усё глыбей і глыбей. А потым я на гэтым моманце прачнуўся. Мацвей, 9 гадоў. Я ляцеў і ўпаў на стол, дзе білі і забівалі людзей. Нейкая старуха замахнулася на мяне сякерай. Я вельмі моцна спалохаўся і апынуўся ў пясочніцы, дзе было шмат раскіданых чырвоных формачак. Я адчуваў, што я адзін ва ўсім двары. Нікога з добрых людзей не было, і ніхто не мог мне дапамагчы. І я прачнуўся. Алесь, 9 гадоў. Ці шкодна марыць? Ці можна марыць у сітуацыі небяспекі, траўмы і стрэсу? Мой досвед псіхалагічнай працы сведчыць пра тое, што нават у самых складаных умовах менавіта дзеці вылучаюцца сваёй здольнасцю марыць. У гэтых марах яны спалучаюць боль і надзею, малююць лепшую будучыню для сябе і сваіх родных. І гэты працэс для іх вельмі натуральны. Дзеці проста і хутка адказваюць на пытанне, пра што твае мары. Нават самыя жорсткія жыццёвыя выпрабаванні не падсякаюць саму прыроду стварэння ўнутры дзіцёнка веры ў лепшае. Часам мне здаецца, што гэта такі абаронны механізм сусвету. Аднойчы я запытала ў 6гадовага дзіцёнка, навошта людзі мараць? І атрымала, як я лічу, унікальны сваёй адкрытасцю адказ. Людзі мараць, каб ім было добра. Калі мяне нехта пакрыўдзіў ці мама насварылася, то я абавязкова мару перад сном. Іншы хлопчык, якому 8 гадоў, адказаў на пытанне так. Мары – гэта вельмі важна. Без іх не было б такім прыгожым жыццё. І без мараў незразумела, што чалавек хоча ў жыцці. Ад 10гадовага хлопца я атрымала наступны адказ. Спачатку усе дзеці могуць марыць. Але потым, прыкладна з 10 гадоў, яны пачынаюць рабіць гэта ўсё менш і менш. Гэта звязана з тым, што дарослыя патрабуюць ад дзяцей нейкіх нерэальных рэчаў. Вось дзеці і пачынаюць думаць, як выканаць гэтыя рэчы. І на мары ўжо не застаецца часу. Дзяўчынка 6 гадоў сказала так. Дарослыя крыўдзяць нас кожны дзень. Вось мы і дадумваемся, што лепш не расказваць ім сваіх мараў, а трымаць іх пры сабе. Тады не так крыўдна. Вось што з таго, што я мару, каб Лукашенка адпусціў маю маму? Ён кожны дзень мяне крыўдзіць, а яшчэ мяне крыўдзяць у школе. Настаўніца на нас крычыць і не пытаецца, пра што мы марым. Дзеці і дарослыя мараць па-рознаму. Мозг дзіцёнка хоча нешта добрае і лепшае, але гэтага не адбываецца. Таму, каб не звар'яцець ад таго, што ў рэаліях ты не атрымліваеш таго, на што накіраваны мозг, вось і вынайшлася выйсце – мары. Такім меркаваннем падзяліўся хлопчык 10 гадоў. Для дзяцей натуральна будаваць сваё жыццё праз вылучэнне мараў. Гэта з'яўляецца своеасаблівым планам на будучыню. Яшчэ адным адрозненнем паміж дзецьмі і дарослымі з'яўляецца тое, што дзеці вераць у свае мары вельмі доўга. Яны іх міфізуюць і ахоўваюць. Да пэўнага ўзросту ў дзяцей адсутнічае механізм, уласцівы дарослым. Лепш не марыць, бо потым будзе расчараванне. У працы з дзецьмі, якія атрымалі траўму, я заўважыла такую заканамернасць. Чым меншы век дзіцяці, тым прасцей яму марыць, нават калі ён знаходзіцца ў самай высокай зоне псіхалагічнай небяспекі.
А сталенне і жыццёвы досвед, атрыманы, як правіла, ад дарослых, робяць працэс стварэння мараў складанейшым. Менавіта таму 5гадовы хлопчык вельмі хутка адкажа, якая ў яго мара. А ў мужчыны 40 гадоў гэтае пытанне можа выклікаць вялікія роздумы. Выснова, якую я зрабіла падчас сваёй працы. Дзяцей не трэба вучыць марыць. А дарослым часам прыходзіцца ўспомніць, як гэта было проста зрабіць у дзяцінстве. Дзіцячыя мары не маюць межаў. Менавіта таму напісанне гэтай часткі кнігі далося мне асабліва складана. Вельмі балюча ўсведамляць, што мары некаторых беларускіх дзяцей сёння сканцэнтраваныя на тым, каб тата ці мама выйшлі з турмы. Іншыя мараць вярнуцца ў свой дом і вельмі сумуюць па сваіх хатніх жывёлах. Большасць гэтых мар спалучаюць у сабе дзіцячую непасрэднасць праз жаданне мець, напрыклад, кампутар з імкненнем да псіхалагічнага камфорту, праз магчымасць быць дома і з роднымі. Я часта задаю сабе пытанне: як так атрымалася, што мы, дарослыя, не збераглі амаль самае галоўнае для нашай будучыні? Як так атрымалася, што нашыя дзеці мараць пра тое, пра што і думаць не павінны ў дзяцінстве? Я мару, каб у мяне у Майнкрафт пабудаваўся люксавы дом. А яшчэ я хачу чароўную палачку. Але моя самая галоўная мара, каб тата вярнуўся. І мы з ім паплывем на рыбалку, паедзем у Літву. І калі не будзе Пудзіна, паедзем ва Ўкраіну. Артур, 9 гадоў. Я мару на дзень нараджэння атрымаць ката, каб мы з ім разам жылі і каб тата вярнуўся да нас. І каб мы ўсе жылі, як раней, у нас дома. Іван, 9 гадоў. У 10 гадоў чалавек адчувае сябе свабодна, а ў 20 гадоў ужо не вельмі свабодна. У 30 амаль не свабодна. У 40 гадоў ужо не можа бегаць і скакаць. У 50 чалавеку зусім складана рухацца. У 60 гадоў людзі ўжо наогул не свабодныя. Прыкладна ў 90 гадоў людзі збіраюцца паміраць. І я хацеў бы, каб яны заўсёды былі свабоднымі, як у 10 гадоў. Олег, 10 гадоў. Я мару, каб мне падарылі лего-канструктар. Я мару яшчэ раз пабываць у Беларусі, каб убачыць свой стары пакой і пабываць у бабулі і дзядулі. Артём, 10 гадоў. Я мару, каб ніхто не ваяваў і быў мір. Каб не было забойстваў, каб улада была добрай. Яшчэ я хачу сабе і родным добрага здароўя. Каб у мяне былі новыя акуляры. Каб у мяне было шмат-шмат сяброў. Каб я хоць адзін раз схадзіла ў Макдональдс. Яна, 13 гадоў. Я мару, каб жыццё было справядлівым. Каб паміж людзьмі быў мір і згода. Я хачу PlayStation 5 і вярнуцца назад у Мінск. Больш нічога не хачу. А яшчэ мне патрэбны дрон, я б змог на ім ганяць у Мінск і глядзець, як там справы, пакуль я не магу вярнуцца. Сяргей, 13 гадоў. Я мару пра сабаку і стаць разумным, як іншыя дзеці. Я хачу паехаць у Дубай і на Кіпр. Гэта такі востраў недалёка ад Турцыі. І моя самая галоўная мара пра маму. Каб мы папілі кока-колу і спрайт. І мы паляцім удваіх на Кіпр і ў Дубай. Маю маму адпусцяць яшчэ не хутка. Лукашенка злы. Ён не хоча яе адпускаць. Яго Пуцін такім зрабіў. Яны разам думаюць усякую фігню. А хутка Лукашенка памрэ. І маму адпусцяць. Можа, толькі год трэба яшчэ пачакаць. Трэба, каб яшчэ і Пуцін памёр разам з Лукашэнкам. А то ён будзе адзін сумаваць без Лукашэнкі. Іх пахаваюць, і ўсё будзе. Яны там будуць доўга ляжаць і ператворацца ў вялікую агульную какашку. Але гэта іх асабістая справа. Аляксей, 13 гадоў. Я мару пра Майнкрафт, каб пабудаваць супергорад, дзе быў бы бязмежны інтэрнэт і дзецям
не забаранялі б ім карыстацца. Я хачу быць заўсёды вясёлым. Я хачу чароўны пульт, каб я мог выключаць гук жахлівым людзям. Я тады проста выключыў гэтых лукашэнак. Іван, 8 гадоў. Я хачу з'ехаць жыць у Лос-Анджелес. Там жыве шмат поп-зорак. Я хачу зарабіць шмат грошай, каб весела правесці час з сябрамі. Потым я куплю сабе кучу шмотак. А потым я ахвярую свае грошы на дабрачыннасць бяздомным дзецям. А яшчэ я звольню Лукашэнку. А калі не атрымаецца, ён памрэ. Хацела б, вядома, каб ад старасці. Беларусы ў сярэднім жывуць 75 гадоў, а яму ўжо каля 70. Дык нават, калі нічога не рабіць, чакаць засталося нядоўга. Сафія, 12 гадоў. Я хачу, каб Беларусь была багатай. Каб усе тут былі свабоднымі і каб не ўспаміналі пра Лукашэнку. Неяк атрымалася, што ён у нас ёсць. Напэўна, ён заключыў здзелку з д'яблам. Напэўна, нікога іншага не было, і ён вырашыў стаць адным галоўным. І за гэтыя гады ён зрабіўся зусім нахабным. То я жадаю нам змагацца і больш думаць, каб не атрымаўся ў нас чарговы Лукашэнка. Глеб, 12 гадоў. Мой тата праграміст. Мы з ім шмат гулялі ў камп'ютар. А потым яго забралі. Я хачу, каб ён хутчэй выйшаў і каб мы маглі з ім гуляць у розныя гульні на камп'ютары. Артём, 10 гадоў. Раней мама і тата шмат сварыліся. Тата не любіў Лукашэнку, а мама яго абараняла. Але аднойчы так выйшла, што тату арыштавалі. І мама вельмі многа плакала. І цяпер яна ненавідзіць Лукашэнку. І мая бабуля яму таксама больш не верыць і абзывае яго рознымі словамі, якія мне нельга паўтараць. Мне сказалі, каб я нікому гэтыя словы не паўтараў. Але я кожны дзень пра сябе гэтыя словы кажу. Калі я буду іх пра сябе паўтараць, то тату хутчэй выпусцяць. Я вельмі хачу, каб Лукашэнка здох. Міхаіл, 8 гадоў. Я мару ў вёсцы выкапаць сажалку. Потым запусціць рыбак розных, карпаў, напрыклад. А потым лавіць іх з татам, які павінен выйсці з турмы. Ігар, 8 гадоў. Я хачу 1 мільён зорачак, каб выкупіць тату. Гэта такія значкі, як у гульні Roblox. Там можна за данаты сабраць і атрымаць новы ўзровень. Я б выкупіла тату ў Лукашэнкі. А яшчэ я хачу слаймы і паскакунчыкі. Я яшчэ імі падзялюся са сваёй сяброўкай. У мяне пакуль 3 зорачкі. Зоя, 6 гадоў. Я хачу, каб мы з мамай гулялі ў цацкі і малявалі графіці. Мне вельмі падабаецца размалёўваць. Але пакуль я не магу, мама не з намі. Я часта малюю наш дом і ўяўляю, як мы з мамай там гуляем у цацкі. Аліса, 7 гадоў. Я хачу, каб маму адпусцілі ў сакавіку. Каб ёй далі хатнюю хімію. Тады яна будзе дома і будзе хадзіць адзначацца ў міліцыю 3 гады. Хатняя хімія – гэта значыць, што яна будзе дома, але павінна будзе працаваць і хадзіць у міліцыю адзначацца кожны дзень або тэлефанаваць ім. Гэта трэба, каб яна нікуды не з'ехала. Я буду адчуваць радасць. І больш нічога. Я захоўваю ўсе лісты, якія пішуць мама і тата. Мама павінна вымяраць гемаглабін. Сафія, 9 гадоў. Я хачу, каб маю маму ніколі не забралі. Я баюся, што яны зноў прыйдуць і спытаюць, дзе мама? Я такое жаданне загадаў на свой дзень нараджэння. Ягор, 6 гадоў. Калі ёсць толькі адна мара, то ў мяне няма выбару – вызваліць тату. А калі б тата быў на волі, то я хачу супермагутны камп'ютар. Не абавязкова за 1000 еўро, але каб ён мог цягнуць сярэднія гульні. Напрыклад, Майнкрафт. Яўсей, 9 гадоў.
Я хачу, каб мне знялі бацькоўскі кантроль, і я магла гуляць у дарослыя гульні, глядзець дарослыя фільмы. З фільмаў «Піла», «Чужыя», «Фарсаж», «Кашмар на вуліцы Вязаў», «Яно», «Імгла», «Здабыча». Увогуле ўсе самыя страшныя жахі. Яны мне падабаюцца. Шмат адрэналіну і незвычайны вопыт. А з гульняў, каб там было шмат крыві і жудасці. Кроў для мяне цяпер як кетчуп. Мне пофіг проста. Так я замяшчаю сваю крыўду і злосць. З-за таго, што мой тата не з намі. Вера, 12 гадоў. Мая мара убачыць майго тату і яго брата. Яго таксама забралі. А нам з мамай прыйшлося з'ехаць у Літву, і я тут жыву, у школу хаджу. Але я дрэнна разумею літоўскую мову пакуль. Кастусь, 9 гадоў. Я хачу, каб мая мама і сястра выйшлі хутчэй. А яшчэ я хачу папрасіць у таты паехаць у Літву. Лукашенка туды нельга. Ён ненавідзіць Літву і Польшчу. Яны думаюць, што ў Літве дрэнна. Сафія, 7 гадоў. Мая самая галоўная мара – убачыць бацьку. Я буду вельмі радавацца, як дзіця. І я буду радаваць яго сваімі дасягненнямі. Дзяніс, 12 гадоў. Я мару даведацца таямніцу пра тое, як працуе магія. Я б загадала, каб Лукашенка мяне слухаў. Я б яму загадала спыніць забіваць людзей і саджаць іх у турму. Ангеліна, 7 гадоў. Я мару для сваёй мамы, каб яна ніколі не памерла, і каб наш тата вярнуўся хутчэй дадому. І мы ішлі на дзень волі і крычалі «Жыве Беларусь». Аліна, 9 гадоў. Я хачу даказаць, што Лукашенка не проста злы. Ён забойца і ганьба ўсіх беларусаў. Я мару, каб мы больш ніколі не ведалі гэтай ганьбы. Сергей, 13 гадоў. Я хачу стварыць анкету і адправіць яе ў Карэю. Я люблю танцаваць і спяваць. Хачу, каб мяне запісалі на праслухоўванне. Я хачу стаць айдол, чалавекам, які прыдумляе паўднёва-карэйскія песні. А для Беларусі я хачу, каб хто-небудзь заняў месца прэзідэнта і каб у нас усё было нармальна, а не баяцца, што могуць прыйсці да мамы. Марыя, 12 гадоў. Калі мне было 4 гады, мама і тата сварыліся 2 разы на тыдзень, і я плакаў. А калі мама вярнулася з турмы, цяпер яны сварацца кожны дзень, і я вельмі злуюся. Я хачу, каб яны перасталі сварыцца, і каб я не прывыкаў да гэтага. Артём, 7 гадоў. Не перагорнутыя старонкі савецкіх рэпрэсій. Работа над памылкамі. За 1,5 года працы з дзецьмі, чые бацькі пацярпелі ад рэпрэсій, я сабрала больш за 60 розных гісторый. Калі б я магла выбіраць, то не хацела б ведаць ніводнай з іх. Да жніўня 2020-го я 13 гадоў працавала ў хоспісе з цяжкахворымі дзецьмі. Наша каманда была сканцэнтраваная на тым, каб разнастаіць вельмі абмежаваныя магчымасці дзяцей з невылечнымі дыягназамі. На маіх вачах паміралі дзеці. І тады мне здавалася, што складаней за гэта не можа быць нічога. Праца з дзецьмі палітвязняў прымусіла мяне шукаць веды ў новай для мяне вобласці – пенітэнцыярнай псіхалогіі. Гэта аказалася адначасова і цікавай, і складанай задачай. Зараз вельмі абмежаваныя крыніцы апісання псіхалагічнага стану дзяцей, чые бацькі трапілі ў турму, а таксама дзяцей, якія сталі сведкамі ператрусаў і збіцця сваіх родных. Каб зразумець, як дапамагчы дзецям, прыйшлося дэталёва вывучыць вопыт былых вязняў нямецкіх і савецкіх канцлагераў. Я чытала ўспаміны савецкіх дзяцей, чыіх бацькоў прызнавалі ворагамі народа, арыштоўвалі і на доўгія гады адпраўлялі ў лагеры. А таксама ўспаміны дзяцей,
чыіх бацькоў забралі ці расстралялі падчас Другой сусветнай вайны. І рэакцыя дзяцей была рознай. Дзецям, якія засталіся жывыя пасля вайны, было цяжка падчас ваенных дзеянняў. Але на вайну можна многае спісаць. На вайне паміраць нармальна. Зусім іншая справа, калі ў мірны час роднага чалавека забіраюць людзі ў чорным. За апошнія 2 гады працы я зразумела, што дзеці рэпрэсаваных у савецкі час і сённяшнія дзеці палітвязняў шмат у чым падобныя. Я знайшла толькі 2 адрозненні. У беларускіх дзяцей ёсць шанец убачыць сваіх бацькоў жывымі. І ні ад аднаго з іх я не чула, каб іншыя дзеці дражнілі іх за тое, што мама ці тата цяпер у турме. У канцы 2022 года я слухала ўспаміны жанчын, чые бацькі прайшлі праз гулаг, а пасля вярнулася на працу, дзе ў мяне было запланавана 6 кансультацый з дзецьмі палітвязняў. Я параўноўвала пакуты, якія ўжо ўвайшлі ў гісторыю, і пакуты, якія разгортваюцца на маіх вачах. І зразумела, што павінна зафіксаваць псіхалагічны стан дзяцей, з якімі працую. З 2020 года прайшло няшмат часу. Нам яшчэ трэба будзе ўсвядоміць, што адбылося з нашым грамадствам. І гэтым разам зрабіць работу над памылкамі. Я вельмі спадзяюся, што гэтую старонку мы не перагорнем, у адрозненні ад таго, як была перагорнутая старонка з рэпрэсіямі ў СССР. Як Сталін знішчаў савецкіх жанчын. Нас вязуць у Казахстан, пісалі крывёю зняволеныя. У 1930 годзе ў Савецкім Саюзе быў створаны ГУЛАГ. Галоўнае ўпраўленне лагераў. Але з часам пад гэтым словам сталі разумець усю савецкую рэпрэсіўную сістэму, якая складалася з больш чым 400 лагераў. Сярод іх вылучаўся лагер, дзе ўтрымліваліся маці, жонкі і сёстры ворагаў народа. Афіцыйна ён называўся 17-м жаночым лагерна-спецыяльным аддзяленнем 26-й кропкай Карлагу, самага буйнога філіяла ГУЛАГу. Самі зняволеныя называлі яго скарочана Алжир. Акмалінскі лагер жонак-здраднікаў, па-расейску ізменнікаў радзімы. Бліжэйшым да яго горадам быў Акмалінск, зараз Астана, сталіца Казахстана. За 16 гадоў існавання праз гэты лагер прайшлі больш за 18 000 жанчын. Сярод асуджаных былі і жанчыны, якія прыбылі ў месца зняволення з Беларусі. Некаторыя з іх з груднымі дзецьмі. У Алжыры ў розныя гады ўтрымліваліся Алена Кучынская-Старасценка, жонка рэктара БДУ Аляксея Кучынскага, Лідія Сташэўская, жонка паэта Васіля Сташэўскага, Алена Рыдзеўская, цешча паэта Петруся Броўкі, Ганна Люцко, жонка старшыні Жлобінскага райвыканкама, Анастасія Лебядзінская, жонка дыякана ў Азяранскай царкве, Марыя Залеская, жонка намесніка наркамзема БССР Аляксандра Залескага. Са 134 рэпрэсаваных жанчын, прывезеных з Беларусі, 20 памерлі ў Алжыры. А здароўе і маральны стан астатніх былі моцна падарваныя. Многія так і не змаглі вярнуцца дадому, аднавіць сям'ю і да канца жыцця баяліся гаварыць пра час, праведзены ў лагеры. У адным бараку Алжыра жылі цяжарныя і пажылыя, актрысы і рабочыя, прафесура і непісьменныя сялянкі. Улады ні для каго не рабілі выключэнняў. Як гэтыя людзі апынуліся пад рэпрэсіямі? У 1934 годзе ў савецкім заканадаўстве з'явіўся тэрмін «член сям'і здрадніка радзімы», так званыя чсіры. І лёс такіх людзей быў вырашаны. Яны падлягалі арышту і асуджэнню аўтаматычна. Сталін лічыў, што рэпрэсаваныя жанчыны былі жонкамі не проста ворагаў народа, а галоўных ворагаў, партыйных дзеячаў і кіраўнікоў заводаў, відных военачальнікаў і дзеячаў культуры, той самай эліты, якую Сталін успрымаў як крыніцу змоў супраць яго ўлады. На яго думку, жонкі заўсёды ўставалі на бок сваіх мужоў і дапамагалі ім, а значыць, іх трэба было знішчыць.
Жанчын пераследавалі па адпрацаванай схеме. Услед за мужам прыходзілі да жонак, праводзілі ператрус, затрымлівалі і на допытах пыталіся толькі пра адно: хто сваякі, хто жыве за мяжой, хто прыходзіў у госці, што ведалі пра антысавецкую дзейнасць свайго мужа. Калі жанчына адказвала, што нічога не ведае, ішло ударнае пытанне. Вы кажаце хлусню. Следству вядома, што вы ведалі пра контррэвалюцыйную дзейнасць мужа. У крымінальных справах, якія складаюцца ўсяго з некалькіх дакументаў, у большасці выпадкаў няма нават пратаколаў допыту сведак. У даведцы на арышт стандартная, напісаная пад капірку фраза. Да арышту мужа пражывала разам з ім і ведала пра яго контррэвалюцыйную дзейнасць. Гэтага было дастаткова і каб затрымаць жанчыну, і каб даць ёй тэрмін. У справе Ніны Галавач-Вечар, жонкі беларускага пісьменніка Платона Галавача, ёсць паказальны пратакол допыту. Пытанне следчага. Вам прад'яўлена абвінавачанне па артыкуле 2468, 2470 і 76 Крымінальнага кодексу СССР. Прызнаяце сябе вінаватай? Адказ Галавач-Вечар. Не прызнаю. Аб контррэвалюцыйнай працы Галавача Платона я нічога не ведала. Запісана дакладна, мною прачытана. Дата, подпіс. На гэтым усё. Ніну затрымалі 5 лістапада 1937 года. Праз некалькі дзён пасля расстрэлу мужа. 28 лістапада ёй ужо вынеслі прысуд. А вось што пісала пра сваю справу ў зваротах да Яжова, Сталіна, Калініна Уладзіслава Аляксеева. Яе муж Іосіф Кудзелька быў дырэктарам упраўлення па ахове аўтарскіх правоў пры Саюзе пісьменнікаў, расстраляны ў 1937 годзе. Выклікалі да следчага на 10 хвілін, дзе ён мне выставіў абвінавачанне за неданясенне на мужа. Ніякіх выкрывальных фактаў дадзена не было. Я прасіла растлумачыць, у чым абвінавачваецца мой муж, і следчы адказаў: гэта вас не тычыцца. Са мной далей не размаўлялі і адаслалі ў камеру. Праз 2 месяцы я атрымала прысуд. 8 гадоў папраўчых працоўных лагераў, абсалютна без усялякай віны. Невыносна цяжка атрымаць ні на чым не заснаванае абвінавачанне і несці пакаранне зусім невінаватай. Клянуся, я гэтага не заслужыла. Часта паміж затрыманнем і прысудам праходзіла менш за месяц. Абскардзіць прысуд было немагчыма. Тым, хто прызнаваў віну, давалі крыху менш. Нягледзячы на ціск і катаванні, многія жанчыны адмаўляліся даваць паказанні супраць родных. Пасля вынясення прысуду жанчыны працягвалі знаходзіцца ў турме, да адпраўкі ў лагер. Звычайна гэта займала да 6 месяцаў. Выключэнне рабілі зрэдку для цяжарных і маці, што кармілі грудьмі. Так Яніна Германович, жонка расстралянага беларускага паэта Тодара Кляшторнага, свой прысуд 8 гадоў пачула ў таварным вагоне, куды яе з 3-месячнай дачкой закінулі чэкісты. Беларускі прыбывалі ў Алжыр этапамі з Мінска і Оршы. Нават пасля вынясення прысуду асуджаным не казалі, куды іх этапуюць. Некалькі месяцаў жанчыны ехалі ў цягніках у поўным няведанні. На прамежкавых станцыях у вагоны падсаджвалі ўсё новых і новых зняволеных. У вагон заходзяць работнікі НКУС. Іх шмат, але вылучаецца адзін. Такім чынам вы асуджаныя як члены сем'яў здраднікаў радзімы. Народу будзе лягчэй дыхаць без вас. Дзеці вашы адмовіліся ад вас, а мужы вашы расстраляныя. Успамінала Марыям Анцыс. Але былі сярод канваіраў і тыя, хто дапамагаў, рызыкуючы. Мы пыталіся, куды ж нас вязуць. На адным з прыпынкаў канваір Ваня шэптам кажа, што прынёс кніжку «Наша радзіма». Нічога не разумеем. Сабраліся вакол, пераглядаем кожную старонку. На карце Казахстана чырвоным алоўкам быў выдзелены Акмалінск. Але як паведаміць сваякам? Зняволеным раз на дзень выдавалі паёк. Часта гэта быў неядомы селядзец, загорнуты ў паперу. Жанчыны рвалі яго на шматкі, косткамі ад рыбы рэзалі сабе
пальцы і крывёю пісалі прозвішчы, адрасы сваякоў і фразу «Нас вязуць у Казахстан». Потым згортвалі запіскі і кідалі ў прыбіральню. Унутры вагонаў у падлозе былі дзіркі. Гэтыя запіскі знаходзілі жыхары гарадоў, дзе праходзіў цягнік. Неабыякавыя людзі адпраўлялі лісты па ўказаных адрасах. Так сваякі некаторых асуджаных даведаліся, куды павезлі іх родных. Калі маму разам з іншымі зняволенымі везлі ў лагер, яна змагла выкінуць запіску, на якой напісала адрас сясцёр і прасіла адправіць яе па адрасе. Знайшлася добрая душа, ліст дайшоў, і родныя даведаліся пра лёс іх сястры. Успамінала Інна Бранштэйн. Яе бацьку, літаратурнага крытыка, расстралялі ў Мінску, а маці, Марыю Мінкіну, адправілі ў Алжыр. Нямецкі канцлагер быў копіяй нашага савецкага. У Алжыры сабралася інтэлектуальная эліта краіны. Пісьменнікі, навукоўцы, інжынеры, артысты. У 90% асуджаных была вышэйшая адукацыя. Дырыжор ленінградскай аперэты Мар'яна Лер збірала са зняволеных хор, а балерына Таццяна Афоніна арганізавала ў лазні танцавальны гурток. І жанчыны, нягледзячы на стомленасць пасля працы, прыходзілі вальсаваць. На святы тут ставілі спектаклі, і ўзроўню пастановак маглі пазайздросціць сталічныя тэатры. Была артысткай, стала вышывальшчыцай. Працавала добра, нават у стаханаўкі выйшла. Дадатковую булачку атрымлівала, успамінала Афоніна. Пасля працоўнага дня ў лазні арганізавала танцавальны клас. Стомленыя за дзень сяброўкі ажывалі. Так, маладосць – вялікая сіла. Сярод зняволеных былі і простыя жанчыны, асуджаныя за антысавецкую дзейнасць. Заклікалі не хадзіць на выбары, не верылі ў поспех калгасаў. Выступалі супраць пазык дзяржаве, а таксама за веру ў Бога. Сістэма ні для каго не рабіла выключэнняў. Ужо пасля вайны ахвярай рэпрэсій стала спявачка Лідія Русланова. Народная любіміца, якая выконвала песні «Валенкі», «Кацюша», «Степь да степь кругом», прайшла этапам праз Алжыр. Яе затрымалі неўзабаве пасля арышту мужа, генерала Уладзіміра Крукава, які атрымаў 25 гадоў лагераў па справе аб змове вайскоўцаў, як паплечнік маршала Жукава. Лідзію абвінавацілі ў антысавецкай прапагандзе і прысваенні трафейнай нямецкай маёмасці. Сям'я жыла раскошна і да, і пасля вайны. Русланавай далі 10 гадоў папраўча-працоўных лагераў з канфіскацыяй маёмасці, у спіс якой увайшлі ў тым ліку 132 карціны. Некаторыя з іх пазней трапілі ў фонды Нацыянальнага мастацкага музея Беларусі. Лідія Русланова спачатку працавала на будоўлі, потым гастралявала па лагерах у суправаджэнні канвою. Вышэйшыя чыны калоніі сядзелі ў першых шэрагах, апладысменты на яе канцэртах былі забароненыя. На волю Русланова выйшла пасля смерці Сталіна у ліпені 1953 года. У першыя дні пасля вызвалення яна размаўляла вельмі ціха, амаль шэптам. І калі хтосьці пачынаў гаварыць гучна, прасіла «цішэй, цішэй». Праз Алжыр прайшла таксама актрыса і маці знакамітай балерыны Рахіль Плісецкая. У лагер яна трапіла з грудным сынам, за што яе асудзілі. Муж Рахіль, дыпламат Міхаіл Плісецкі, узяў на працу Рычарда Пікеля, якога пазней расстралялі як удзельніка паказальнага працэсу над групай былых кіраўнікоў партыі. Пасля гэтага ў абойму НКУ трапілі ўсе, хто быў з ім звязаны. Плісецкага расстралялі ў студзені 1938 года. Праз 2 месяцы прыйшлі па ягоную жонку. Рахіль далі 8 гадоў і разам з 8-месячным сынам Азарыем павезлі ў Казахстан. Старэйшых дзяцей, у тым ліку Маю, паспелі забраць сваякі. Дзякуючы іх уплыву ўдалося дамагчыся да тэрміновага вызвалення Плісецкай. Але ў Маскву Рахіль змагла вярнуцца толькі пасля вайны. А да таго часу яна знаходзілася ў ссылцы ў Шымкенце, Казахстан, дзе працавала настаўніцай танцаў у адным з клубаў.
Бацьку свайго я ніколі не бачыў, успамінаў Азарый Плісецкі. Ён даведаўся пра мяне ад следчага, які патэлефанаваў маці і сказаў, ніякіх пытанняў не задаваць, хто нарадзіўся. Маці сказала, што нарадзіўся сын, і тут жа павесілі слухаўку. Гэта быў прыём следчага, каб дамагчыся подпісу бацькі. З дня майго нараджэння, гэта можна паглядзець у пратаколах, бацька падпісваў усе жахлівыя абвінавачанні. Хадзіць я пачаў у лагеры. Мама ўспамінала, што ўсе жанчыны хацелі мяне ўзяць на рукі, таму што ўсе сумавалі па сваіх дзецях. Мне пагражала адпраўка ў дзіцячы дом, але дзякуючы маці, якая карміла мяне грудзьмі, мяне не адабралі ад яе. Калі мама плакала, я яе суцяшаў. Не плач, дадому паедзем. Хоць паняцця дома у мяне яшчэ не было. Усё жыццё я баюся людзей у форме, а пры брэху сабак рукі пакрываюцца гусінай скурай. Не змагла адбіцца ад НКУС нават жонка Міхаіла Калініна, намінальнага кіраўніка дзяржавы, усесаюзнага старасты. Яшчэ ў 1924 годзе Кацярына Калініна напісала данос на ўласнага брата, кіраўніка прадпрыемства, і яго пасля расстралялі. А ў 1938 прыйшлі ўжо па яе. Кацярыне патэлефанавалі з Крамля і папрасілі прыехаць у атэлье на прымерку новай сукенкі. Разам з краўчыхай ёй насустрач выйшлі чэкісты. Судзілі адданую партыі актывістку па антытэрарыстычным законе, які падпісваў яе ж муж. Прысуд 7 гадоў лагераў. На той момант ёй было ўжо 56. Уплывовы муж усё ж такі дапамог ёй. У Алжыры Кацярыне далі інваліднасць, пасля чаго яе перавялі на больш лёгкую працу, у вошабойку, счышчаць гніт з бялізны зняволеных. Жыла Кацярына Калініна ў бялізнавай. Умовы там былі лепшыя, чым у бараку. У 1945 годзе смяротна хворы Калінін звярнуўся да Сталіна з просьбай памілаваць яго жонку. Гаспадар злітаваўся, і праз месяц Кацярына змагла вярнуцца ў Маскву. Праўда, жыла яна на дачы ў дачкі. Сямейныя адносіны з мужам больш не падтрымлівала. Пад канвеер рэпрэсій трапіла і сям'я маршала Міхаіла Тухачэўскага, які ў 1937 годзе быў расстраляны па справе антысавецкай трацкісцкай ваеннай арганізацыі. Сёстры Тухачэўскага апынуліся ў Алжыры. Пасля рэабілітацыі мне давялося быць на адкрыцці музея генералу Карбышаву, успамінала Лізавета Арватава-Тухачэўская. Яе муж, ваенны лётчык, як і брат, быў расстраляны ў 1937 годзе. Калі я ўбачыла макет нямецкага канцлагера Маутгаузен, я здзівілася. Гэта была дакладная копія нашага акмалінскага лагера. Толькі баракі нашы былі даўжэй. І не было трубы крэматорыя, таму што ў Казахстане зямлі шмат. І хавалі ўсіх жанчын у зямлю, проста за зонай. У лагеры разам з жонкамі партыйнай наменклатуры і дзеячаў культуры былі і простыя жанчыны, часта непісьменныя. У пратаколах допыту, дзе іх абвінавачваюць у антысавецкай дзейнасці, замест подпісу стаіць крыжык або адбітак пальца. Мая дачка – сумленная калгасніца, зусім непісьменная, а яе абгаварылі за агітацыю супраць савецкай улады. Пісала ўладам маці, асуджанай на 10 гадоў у 55-гадовым узросце ў Літы Каваленкі з Прапойскага раёна, цяпер Слаўгарадскі раён. Прычым пісала не сама, прасіла пісьменных суседзяў. Яна не ведае нават такога слова – агітацыя. Цяпер Ужакоў, былы старшыня калгаса, які напісаў данос на Каваленку, выкрыты як шкоднік. Яго знялі з працы і перадалі пад суд. Усе калгаснікі на агульным сходзе пацвердзілі, што Ужакоў абгаварыў маю дачку за тое, што яна актыўна заўсёды выступала і паказвала на недахопы ў яго працы. Просьбу маці ўлады не пачулі. У 1943 годзе Уліта памерла ў лагеры. Нават падчас вайны жанчыны працягвалі выкупляць віну перад радзімай. Лагер з асаблівым рэжымам. У 1930-е гады на месцы Алжыру
знаходзілася месца высылкі кулакоў. Былі тут і беларусы. Захаваліся нават некаторыя іх імёны. Александр Афанасьеў, Міхаіл Вярхоўцаў. Спачатку яны жылі ў намётах, потым разам з іншымі ссыльнымі пачалі будаваць баракі і працаваць на калгас. Большую частку мясцовых жыхароў на той момант прымусова выселілі далей, папярэдняй сілай забраўшы жывёлу. У 1937 годзе прымаецца рашэнне будаваць на гэтым месцы лагер для жонак ворагаў народа. І ссыльных адпраўляюць у іншыя спецпасёлкі. Першых вязняў у Алжыр прывезлі ў студзені 1938 года. Гэты лагер быў асаблівым. Першыя 2 гады на строгім рэжыме. Тэрыторыю абнеслі падвойным калючым дротам. Любая перапіска была забароненая. Таму пра лёс сваіх родных жанчыны нічога не ведалі. Лічылася, што асуджаныя сацыяльна небяспечныя і павінны быць максімальна ізаляваныя. Найбольшая смяротнасць прыпадае менавіта на гэты перыяд. Што бачылі асуджаныя, калі прыбывалі ў лагер? Глухі стэп. Зімой тэмпература паветра даходзіла да мінус 40 градусаў. Летам была невыносная спякота, а вецер круглы год. Каля 8000 жанчын утрымліваліся ў лагеры адначасова. Адзін барак быў разлічаны на 300 асуджаных. Баракі з саману будавалі самі жанчыны. Нагамі змешвалі гліну з саломай, рабілі цэглу, сушылі і потым будавалі з яе жыллё. Унутры баракаў стаялі двух'ярусныя нары, у цэнтры буржуйка. Узімку тэмпература не падымалася вышэй за 3 градусы. Жанчыны па чарзе дзяжурылі ля печкі, каб падтрымліваць цяпло. Тапілі чаротам. Яго ж сцялілі замест матрацаў. Блохі і клапы былі звычайнай справай. Першыя гады стаяла страшная антысанітарыя. Не было нават вады. Жанчын прывозілі ў лагер у тым, у чым затрымлівалі. Некаторыя былі ў начных кашулях і пантофлях. Іншыя ў вячэрніх сукенках і на абцасах. Перад затрыманнем ім казалі, што вязуць на спатканне з мужам. І няшчасныя жонкі апраналі свае найлепшыя ўборы, нават не падазраючы, якое пекла іх чакае наперадзе. Арыштаваных да паўгода маглі трымаць у турме ўсё ў тым жа адзенні, так што ў лагер многія прыязджалі ў лахманах. Ім нават не было ў чым выйсці на працу. Кожная асуджаная была абавязаная працаваць. Менавіта так яна магла загладзіць сваю віну перад радзімай. У лагерах былі свае паказчыкі. Адпрацуеш менш, не атрымаеш паёк, які быў і так бедным. Аграномам, ветэрынарам было лягчэй. Яны маглі ўладкавацца па спецыяльнасці. Горш за ўсё даводзілася гуманітарыям і дзеячам культуры. Іх адпраўлялі на цяжкія сельгасработы. Жанчыны рукамі капалі траншэі для арашэння. Дарэчы, арашальную сістэму распрацавала адна з асуджаных, аграном Галіна Рудэнка. Пазней яе ідэі вывучалі і ўкаранялі па ўсім Казахстане. Неўзабаве Алжыр стаў прыбытковай шматпрофільнай гаспадаркай, дзякуючы катаржнай працы зняволеных, успамінала Мар'ям Ансыс, жонка сакратара Красналуганскага гаркама. Жанчыны працавалі з раніцы да вечара. Уручную выкапалі сажалку. Правялі арыкі да агарода і пасаджанага імі ж саду. Рабілі саман, пабудавалі ферму, аралі, сеялі. Уся прадукцыя, якая вырошчвалася, ішла ў горад. Харчаванне саміх асуджаных было бедным. І не дай Бог падчас працы хоць што-небудзь з'есці. Пакаранне будзе немінучым. Зусім побач раслі яблыкі і маліна. А дзеці вязніц пакутавалі ад вострага дэфіцыту вітамінаў. Прадукты былі беднымі. Баранавыя галовы, трыбуха і ячная каша. Узгадвала апошняя сведка Алжыру Ганна Янданова. Яе муж быў следчым НКУС. У 1937 годзе яго расстралялі. У лагеры працавала швейная вытворчасць. Вопратку шылі і для сябе, і на заказ. У гады вайны адпраўлялі на фронт форму. На фабрыцы працавалі ў асноўным самыя слабыя, пажылыя, цяжарныя,
і інваліды, якія не маглі выйсці ў поле. Пры асвятленні газавых лямпаў шылі па 14-16 гадзін у суткі. Працавалі ў 2 змены днём і ноччу. Вядома, ніякай аплаты за сваю працу жанчыны не атрымлівалі. У 1940 годзе начальства вырашыла, што асуджаныя жанчыны не ўяўляюць небяспекі. І лагер перавялі на агульны рэжым. Нарэшце дазволілі перапіску 2 лісты на год. Пасланні ад родных вязніцы вешалі на сценах у бараку. Увесь час іх думкі былі пра дом. Акмалінскі лагер жонак здраднікаў радзімы праіснаваў да 1953 года. Рэпрэсіі не спыняліся ні на час вайны, ні пасля. За гэтыя гады праз Алжыр прайшло звыш 18 000 жанчын. Больш за 8 000 адбылі тэрмін ад званка да званка. На тэрыторыі лагера нарадзілася 1500 дзяцей, адабраных пасля ў маці. Менавіта расстанне з дзецьмі было самым вялікім выпрабаваннем для зняволеных. Дзяцей прымусова забіралі ў дзіцячыя дамы, дзе яны жылі з таўром ворага народа, дзе іх прыніжалі і выхавальнікі, і іншыя дзеці. А пасля вызвалення адшукаць сваіх дзяцей было няпроста. Іх сляды часта губляліся ў архівах дзіцячых дамоў. Як савецкая ўлада карала дзяцей ворагаў народа. Няма нічога страшней за гора маці, якую пазбаўляюць дзіцяці. У савецкай прэсе 1930-х гадоў тыражавалася выказванне Сталіна. Сын за бацьку не адказвае. Ён вымавіў гэтую фразу на сустрэчы з перадавікамі, калі адзін з камбайнераў заявіў, што хоць бацька яго і кулак, ён сам будзе сумленна змагацца за справу рабочых і сялян. Але, як стане неўзабаве зразумела, у Савецкім Саюзе за бацьку адказваў не толькі сын, але яшчэ і дачка, і жонка, і маці, і сястра, уся сям'я. У 1937 годзе выйшаў аператыўны загад НКУС нумар 00486 аб рэпрэсаванні жонак і размяшчэнні дзяцей асуджаных здраднікаў радзімы. Патрабавалася неадкладна арыштоўваць жонак асуджаных за шпіянаж, здраднікаў радзімы і членаў праватрацкісцкіх арганізацый. На сям'ю кожнага здрадніка складалі картку са спісам сваякоў-утрыманцаў, жонак, дзяцей, састарэлых бацькоў. Дзеці, старэйшыя за 15 гадоў, прызнаваліся сацыяльна небяспечнымі і здольнымі да антысавецкіх дзеянняў. Жонак прадпісвалася арыштаваць усіх, за выключэннем цяжарных, сталага ўзросту і цяжка ці заразна хворых. Ім давалі падпіску пра нявыезд. Але фактычна ад пакарання не вызвалялі нават іх. Проста абвінаваўчы прысуд ім зачытвалі ўжо ў таварным вагоне, на шляху ў лагер. Калі о 5 раніцы пачуўся званок, я зразумела, што гэта па мяне. Успамінала Галіна Калдамасава, вязніца акмалінскага лагера для жонак здраднікаў радзімы. Яе мужа, які працаваў у народным камісарыяце збожжавых і жывёлагадоўчых саўгасаў, забралі ў 1937 годзе. І яна ўжо ведала, што забіраюць не толькі дарослых, але і дзяцей. 2 вайскоўцаў, прад'явіўшы ордар на мой арышт, паведамілі, што дзяцей забіраюць у дзіцячы дом. Затым адзін з іх падышоў да ложкаў, дзе спалі дзеці, і стаў зрываць са сцяны кілімкі. Я паспяшалася выняць са шкатулкі дакумент, па якім брат майго мужа браў у выпадку чаго апякунства над дзецьмі. Падрыхтаваць такі дакумент мне параіла жанчына, якая стаяла са мной аднойчы ў турэмнай чарзе на перадачу. Дзяцей, якія былі старэйшыя за 3 гады, забіралі адразу пры арышце. Некаторым удавалася схаваць дзяцей. Так грузінская акторка Кіра Андранікашвілі, якая была замужам за вядомым пісьменнікам Барысам Пельняком, паспела адправіць аднагадовага сына да далёкіх сваякоў. Яна ведала, што ідуць арышты, і чакала, што прыйдуць па яе. Ашхен Налбандзян, маці Булата Акуджавы, збегла з дзецьмі ў Маскву. Яе неўзабаве затрымалі, а сыноў падымалі сваякі.
Але далёка не ў кожнай сям'і знаходзіліся родныя, гатовыя ўзяць на выхаванне сына ці дачку ворага народа. Ды і ўлады не заўсёды давалі дабро. У такім выпадку дзяцей адпраўлялі ў інтэрнаты, прычым часта братоў і сясцёр спецыяльна раздзялялі. З-за расстання з дзецьмі жанчыны яшчэ на шляху ў лагер літаральна трацілі розум, а некаторыя не вытрымлівалі і канчалі жыццё самагубствам. Няма нічога страшней за гора маці, якую пазбаўляюць дзіцяці. Успамінала палонная Алжыру Галіна Сцяпанова-Ключнікава, жонка рэпрэсаванага дацэнта кафедры матэматыкі. Па адно з жанчын прыйшлі ўвечары. Яна вырашыла не пакідаць сына. Сабраўшы валізкі для сябе і дзіцяці, яна спадзявалася, што яны будуць разам. Але калі ў турме ў яе адабралі сына, маці ў шоку пераблытала валізкі і аддала яму свае рэчы. Потым у камеры, гучна размаўляючы сама з сабой, яна перабірала дзіцячыя рэчы і плакала. У горы гэтая жанчына страціла розум, а хлопчык памёр у дзіцячым доме. Мамы з груднымі дзецьмі ехалі разам з іншымі асуджанымі ў цесных халодных таварняках. Нягледзячы на дзікія, быдлячыя ўмовы, лічылася, што гэтым жанчынам пашанцавала, бо ў іх не адабралі дзяцей пры арышце. У суседнім вагоне былі маці з 24 груднымі дзецьмі. Жонкі партыйных і савецкіх работнікаў Донбаса, успамінала Мар'ям Ансіс, жонка сакратара Красналуганскага гаркама. 24 малюткі прыкоўваюць да сябе ўсю нашу ўвагу і клопат. Самі галодныя, распранутыя. Мы збіраем кавалачкі цукру, якія выдаюць нам на дзень, каб зрабіць для дзяцей салодзенькі кіпень. Але праблема, як перадаць гэтую пасылку ў суседні вагон. Вакол рашоткі. Дзверы цяжка адкрываюцца 2 разы на дзень для перадачы дарожнага пайка. Вырашаем пагаварыць з маладым канваірам-камсамольцам, якога звалі Ваня. Радасці нашай не было межаў, калі ён пагадзіўся. Іншыя асуджаныя зайздросцілі мамам з немаўлятамі, бо яны хоць бы ведалі, што з іх дочкамі і сынамі. Раставанне з дзецьмі пры арышце было самым цяжкім выпрабаваннем для жанчын. Паміж сабой яны дамаўляліся. Галоўнае, не разраўціся, таму што калі пачынала плакаць адна, услед завывалі 300 жанчын. Увесь барак. Малыя нават плакаць не смелі, толькі крахталі па старэчы. 6 студзеня 1938 года у Алжыр прыбыла першая партыя жанчын з дзецьмі ва ўзросце да 3 гадоў. Перад лагернай адміністрацыяй адразу паўстала пытанне, што рабіць з дзецьмі. Нідзе не ўказвалася, што наяўнасць груднога дзіцяці вызваляе асуджаную ад абавязковай працы. Але і адправіць жанчыну на 12 гадзін працы з груднічком яны не маглі. З Масквы прыйшоў адказ. Дзяцей зняволенымі не лічыць. Для іх пабудавалі асобны дзіцячы барак, які быў таксама за калючым дротам. Маці не маглі зайсці туды проста так. Час на наведванне дзяцей адводзіўся строга адміністрацыяй. 2-3 разы на дзень, толькі на кармленне, 15-30 хвілін. Жанчын прыводзілі і адводзілі пад канвоем. А пакуль яны былі на працы, за дзецьмі глядзелі нянькі, або так званыя бытавічкі, жанчыны, асуджаныя за бытавыя злачынствы. У мамчыным лагеры нянькам было ўсё роўна на дзяцей, пісала ў сваіх мемуарах Хава Валовіч. У 1942 годзе яна нарадзіла дачку, якая праз 2 гады памерла ў лагеры. Бачыла, як о 7 гадзіне раніцы нянькі рабілі пабудку малым, штурхалямі, ударамі па цельцах уздымалі іх з ненагрэтых пасцелей. Штурхаючы дзяцей у спінкі кулакамі і абсыпаючы грубай лаянкай, мянялі распашонкі, падмывалі ледзяной вадой. А малыя нават плакаць не смелі. Яны толькі крахталі па старэчы і гукалі. Гэта страшнае гуканне цэлымі днямі неслася з дзіцячых ложачкаў.
Дзеці, якія павінны былі ўжо сядзець або поўзаць, ляжалі на спінках, падціснуўшы ножкі да жывата, і выдавалі гэтыя дзіўныя гукі, падобныя да прыглушанага галубінага стогну. На 17 дзяцей прыходзілася адна нянька, якая павінна была карміць, мыць, апранаць дзяцей і ўтрымліваць палату ў чысціні. Яна старалася палегчыць сабе задачу. З кухні нянька прынесла палаючую жарам кашу. Расклаўшы яе па місках, яна выхапіла з ложачка першае, якое трапіла пад руку дзіця, загнала яму рукі назад, прывязала іх ручніком да тулава і стала, як індыка, напіхваць гарачай кашай, лыжку за лыжкай, не пакідаючы яму часу глытаць. Лёсу такіх дзяцей не пазайздросціш, успамінала інжынер-хімік Галіна Сямёнава, якая 6 гадоў правяла ў Алжыры. Ні ласкі, ні цяпла, ні тым больш любові яны не бачылі. Большасць з іх хварэлі, не вылечваліся і гінулі. Груднога малака ў маці часта не было. Прычынамі была і катаржная праца, і кепскае харчаванне. Дзеці хварэлі, галадалі і паміралі. Гэта прызнавалі нават ВНКУС. У харчаванні дзяцей не хапае вітамінаў. Памяшканні не ацяпляюцца. Сакрэтна дакладваў кіраўніцтву намеснік наркама Васіль Чарнышоў у траўні 1939 года. Зняволеныя маці і цяжарныя утрымліваюцца скучана у сырых нядобраўпарадкаваных бараках і недастаткова забяспечаныя бялізнай і пасцельнымі прыналежнасцямі. Ніякага дэкрэтнага адпачынку ў асуджаных не было. Цяжарных вызвалялі ад працы ўсяго на 2 тыдні, перад родамі. Насуперак найстражэйшым забаронам узнікнення сувязяў паміж мужчынамі і жанчынамі ў лагеры, у жонак ворагаў народа ўсё ж нараджаліся дзеці. Вязняў гвалтавалі канваіры і вольнанаёмныя работнікі. Некаторыя самі згаджаліся на блізкасць. Вечна галодныя жанчыны ў лагеры увесь час мерзлі, распавядала Сауле Хаджыкава. Яе бабуля 11 гадоў прабыла ў зняволенні ў Акмалінску. Спалі ў покат, апранутымі, цесна прыціснуўшыся адна да адной. У цэнтр клалі спаць маладых жанчын, ратуючы іх такім чынам ад дамаганняў ахоўнікаў. Мамачкі, мамкі. Так называлі жанчын, якія нарадзілі дзяцей у зняволенні. За 16 гадоў існавання лагера тут нарадзілася каля 1500 дзяцей. Пасля нараджэння дзіцяці зняволенай выдавалі некалькі метраў анучнай тканіны. На перыяд кармлення ёй належала выдаваць па 400 грамаў хлеба і суп з чорнай капусты або вотруб'я 3 разы на дзень. Па дасягненні 2-3 гадоў, у рэдкіх выпадках да 5 гадоў, дзяцей пераводзілі ў дзіцячыя дамы. Нягоды лагернага жыцця трохі згладжвала прысутнасць нашых дзяцей, успамінала Калерыя Мальцава, муж якой працаваў выкладчыкам палітэканоміі. Але маці з жахам чакалі, што прыйдзе час расстання з дзеткамі. Надышоў і для мяне такі страшны дзень. Жэню забралі ў Асакароўскі дзіцячы дом. Праз тыдзень даведалася, што ён моцна захварэў. Аказваецца, сын спрабаваў бегчы да мяне з дзіцячага дома, але яго злавілі і пасадзілі ў карцар, у халодны падвал. Там Жэня абмарозіў ногі. Матуля, я за табой вельмі сумую. Больш пісаць няма чаго. Жонка расстралянага беларускага паэта Тодара Кляшторнага прыбыла ў Алжыр з 4-месячнай дачкой Маяй. Калі дзяўчынку везлі ў дзіцячы дом, мама паспела сказаць ёй: «Памятай, у цябе ёсць 2 сястры». В інтэрнаце Мая Кляшторная спала па суседстве з Рыдай Рыскулавай, бацька якой быў вядомым палітычным дзеячам. Яго расстралялі ў 1938 годзе, пасля чаго ўзяліся за ўсю сям'ю. Мая ўспамінала, што яны з Рыдай краналі адна адну, каб праверыць, ці жывыя яшчэ. Старэйшую сястру Рыды, 4-гадовую Саулі, адправілі ў дзіцячы дом.
Я выразна памятаю многае, але больш за ўсё свой шалёны страх, немы, бесперапынны плач, які пераходзіць у істэрыку. Успамінала Сауля Рыскулава. Маленькую Рыду адарвалі ад маці ў 3гадовым веку, як і іншых дзяцей, і адправілі ў Асакароўскі дзіцячы дом. Пасля заканчэння 8гадовага тэрміну маме дазволена было забраць Рыду. Яна мала гаварыла, цуралася навакольных дзяцей. У яе лексіконе адсутнічалі элементарныя бытавыя словы. Дзяцей нацкоўвалі супраць бацькоў. Мянялі імёны і прозвішчы, прымушалі адмовіцца ад родных і асудзіць іх, унушаючы, што яны былі ворагамі. Нялепшым было стаўленне і іншых сірот. Дзяцей, ворагаў народа, збівалі, забіралі ў іх ежу. Па ўспамінах адной з дачок зняволеных лагера на Новы год дзеці падпалілі на ёй сукенку. Дзяўчынку цудам удалося выратаваць. Кармілі нас дрэнна. Даводзілася лазіць па памыйніцах, падгадоўвацца ягадамі ў лесе. Вельмі многія дзеці хварэлі, паміралі. Нас білі, прымушалі доўга прастойваць у куце на каленях за любое самае маленькае свавольства. Успамінала Неля Сіманова. Яе бацьку забралі ў 1937 годзе, маму праз некалькі месяцаў, а дзяцей павезлі ў дзіцячы дом. Аднойчы падчас ціхага часу я ніяк не магла заснуць. Цётка Дзіна, выхавальніца, села мне на галаву, і калі б я не павярнулася, магчыма, мяне б не было ў жывых. Нялёгкае дзяцінства было ў маіх дзяцей, распавядала Галіна Калдамасава. Калі малымі яны раслі проста сіротамі без бацькі і маці, то школьнікамі сталі разумець, што павінны саромецца сваіх бацькоў і нават іх ненавідзець. Бо дзядуля Сталін ніколі не памыляецца. З маленства ў садках дзяцей прывучалі любіць правадыра, завучваць вершы і спяваць песні пра яго. За яго іх прымушалі есці кашу. Яго партрэты былі на кожным кроку. Менавіта таму і самі зняволеныя, і іх родныя, у тым ліку і дзеці, часта пісалі лісты Сталіну ў надзеі, што у справе мамы ці таты разбяруцца, што родныя вернуцца дадому. Дарагі Іосіф Вісарыёнавіч, дапамажыце мне знайсці праўду. Чытаем адзін з лістоў, які цяпер захоўваецца ў музеі, заснаваным на месцы лагера Алжыр. Майго бацьку пасадзілі ў 1937 годзе. Ён не вінаваты. Яго катавалі і прымусілі падпісаць. Цяпер ён вызваліўся і знаходзіцца ў... неразборліва. Дазвольце яму паехаць у Маскву. Таму што мая мама нервова хворая. Закрэслена. Інвалід. Умовы ў дзіцячых дамах былі жудаснымі. Дзеці паміралі ад голаду і холаду. У дзіцячым доме ўсё рабілася па камандзе, успамінала Іскра Шубрыкава, бацька якой быў партыйным дзеячам у Новасібірску. Ставілі на стол вельмі гарачы боршч, да якога дзеці не маглі дакрануцца. Праз некалькі хвілін прыбіралі і ставілі такую ж гарачую кашу, да якой дзеці таксама не паспявалі дакрануцца, як гучала каманда, і яе прыбіралі. Заставалася толькі пайка хлеба. Яе трэба было паспець з'есці, таму што пры выхадзе правяралі і адбіралі ўсё, што заставалася ў дзяцей. Дзіцячая смяротнасць была вельмі высокай. Паводле звестак санітарнага аддзелу ГУЛАГу, толькі за 1939 год з 350 дзяцей Карлага, якому падпарадкоўваўся Алжыр, памерлі 114. З 1941 па 1944 год памерла 924 дзіцяці. З 1950 па 52 год 1130 дзяцей. Хавалі дзяцей недалёка ад вёскі Далінка, на полі, якое празвалі мамаччыны могілкі. Хавалі, як правіла, у агульных магілах без трунаў. Узімку целы складалі ў вялікую бочку. Трупы закопвалі ў зямлю толькі вясной, бо на 40-градусным марозе зямлю не браў ні лом, ні рыдлёўка.
Часам месца пахавання наогул ніяк не адзначалася. У 1940 годзе, калі лагер перавялі на агульны рэжым, зняволеным нарэшце дазволілі перапіску. Маці маглі пісаць сынам і дочкам не часцей, чым раз у месяц. У музейным мемарыяле, які ўзнік на месцы былога лагера, захоўваюцца лісты дзяцей. «Дарагая мамачка», піша Генрыета Чупрун, бацька якой працаваў у НДІ халадзільнай прамысловасці і быў арыштаваны ў 1937 годзе. Неўзабаве на 8 гадоў асудзілі і яе маці. Атрымала твой ліст. Захварэла цётка Шарлота. Вучуся я не вельмі добра, хоць і стараюся. Я глядзела ў кіно «Багатая нявеста». Я рэдактар класнай газеты «Выдумшчык». У мяне маленькія пацучыныя хвосцікі, косы па баках галавы. У мяне ёсць альбом для вершаў. Ужо амаль усе мае сяброўкі напісалі ў яго на памяць. Але, як ні дзіўна, мая шчырая сяброўка Лера С. не напісала. Тут малюю табе карцінку. Моцна цалую 10 раз у 10 ступені. Герта. Постскрыптум. Як ты думаеш, тата памёр ці не? Добрый дзень, дарагая мама. Прывітанне табе з Масквы. Піша Віёла Голендер маме, якая 8 год знаходзіцца ў Алжыры. Матуля. Усяго 7 дзён таму споўнілася мне 15 гадоў. Ужо 15. Нават і не верыцца, як шмат. Вядома, гэты дзень нічым не адрозніваўся ад іншых і быў падобны да ўсіх астатніх. Увечары, калі легла спаць, то плакала. Я не ведаю чаму. Мама, якая ты цяпер стала? Старэнькая, напэўна. Я не ўяўляю сабе цябе. Ужо забылася. Я ж тады была маленькая, усяго 7 гадоў было, а цяпер 15 гадоў. Я ўжо не ўяўляю, як гэта жыць з мамай. А вось ліст маме ад яе брата, Віктара. Яму пашанцавала апынуцца ў адным дзіцячым доме са старэйшай сястрой, нягледзячы на тое, што многіх дзяцей спецыяльна разлучалі. Добрый дзень, дарагая мамачка. Чаму ты мне не пішаш пісьма? Мамачка, ты не знаеш, дзе тата? Мамачка, я вучуся ў 2 класе. Мамачка, я вельмі доўга хварэў стрыгучым лішаём. Мамачка, я жывы і здаровы. Мамачка, ты пісала, што ў цябе няма паперы. Мамачка, я табе дашлю. Мамачка, я за табой вельмі сумую. Больш пісаць няма чаго. Ужо пасля вызвалення маці не заўсёды знаходзілі сваіх дзяцей. І не заўсёды дзеці лёгка ішлі на кантакт з жанчынамі, якія за столькі гадоў сталі для іх ужо чужымі. Са сваёй мамай і сястрой я сустрэлася ў 1948 годзе, распавядала Сауля Рыскулава. Доўгі час мы з сястрой не маглі вымавіць слова «мама», звярталіся проста на «вы». Мне цяжка было назіраць за мамай. Так, спачатку ў трамваях яна ездзіла толькі стоячы, як бы я не спрабавала пасадзіць яе на вольнае месца. Яна мне казала шэптам, што нябачна адчувае дула вінтоўкі, прыстаўленай да спіны. Многія вязні Алжыру да канца сваіх дзён баяліся гаварыць пра лагер. Нават пасля выкрыцця культу асобы Сталіна, нават падчас перабудовы, нават калі сустракаліся з сяброўкамі па няшчасці. І ўсё ж такі частку ўспамінаў яны змаглі перадаць праз сваіх дзяцей і ўнукаў, якія час ад часу прыязджаюць у музейна-мемарыяльны комплекс, адкрыты на месцы лагера. Я хачу расказаць пра тых людзей, з якімі пазнаёмілася, калі ўжо стала дарослай, калі ўжо страціла маму, сказала на адной з сустрэч Людміла Богданова, дачка рэпрэсаванай. Я была здзіўленая, што дзеці, якія страцілі бацьку і маці, прайшлі дзіцячы дом, былі такімі няшчаснымі, сталі буйнымі навукоўцамі, пісьменнікамі, акцёрамі. Гэта адукаваныя і інтэлігентныя людзі, якія займаюць высокія пасады. Такая моцная генетыка бацькоў
Іх таму і знішчалі, што гэта былі магутныя людзі, якія перашкаджалі такім, як Сталін і ягонае асяроддзе. Нікчэмнасцям. Што запомнілі дзеці, якія прайшлі праз ГУЛАГ? Дзяцінства Маі Кляшторнай і Галіны Дзядковай пачалося ў сталінскіх лагерах. Маі было 3 месяцы, калі яе арыштавалі разам з мамай. Галі 7 месяцаў. Жанчын з груднымі дзецьмі пагрузілі ў цяплушкі. Месяц яны ехалі ў невядомым кірунку, пакуль не прыбылі ў Казахстан. Месца прызначэння – акмалінскі лагер для жонак здраднікаў радзімы. У чым была віна грудных дзяцей? А іх старэйшых сясцёр і братоў, якіх адабралі і павезлі ў дзіцячы дом. Разам з маці яны расплачваліся за сваяцтва з ворагамі народа. Яніна Германович, жонка беларускага паэта Тодара Кляшторнага, з дзіцём на руках прыбыла ў акмалінскі лагер для жонак здраднікаў радзімы 24 студзеня 1938 года. Ксенія Дзядкова, жонка старэйшага ветурача наркамзема Канстанціна Гурскага, прыехала ў лагер з дзіцём праз 5 дзён. Верагодна за ўсё жанчыны былі знаёмыя, бо і вызваліліся з акмалінскага лагера яны амаль адначасова. Іх дочкі жылі ў адным дзіцячым бараку і захавалі некаторыя ўспаміны пра дзяцінства, якое пачалося за калючым дротам. Мне было 7 месяцаў, калі нас з мамай забралі ў лагер. Муж Ксеніі Дзядковай, як і яна, быў ветурачом. Канстанцін Гурскі працаваў у ветэрынарным упраўленні Народнага камісарыята земляробства БССР. Жонка была галоўным урачом у гарадской ветэрынарнай лячэбніцы Мінска. У сям'і было 3 дзяцей. Малодшая Галіна нарадзілася літаральна напярэдадні арышту бацькі ў 1937 годзе. Неўзабаве яго расстралялі. Мяркуючы па матэрыялах справы, Ксенія ведала, што мужа прысудзілі да вышэйшай меры, хоць звычайна ў такіх выпадках сем'і дзесяцігоддзямі знаходзіліся ў невядомасці. Сваякі не маглі прысутнічаць на судзе, пра прысуд ім не паведамлялі. А даведалася яна з газет, якія пісалі пра працэс над Гурскім. Такое глупства ў справе ў яго, успамінала малодшая дачка Галіна Канстанцінаўна. Абвінавацілі бацьку ў тым, што ён займаўся знішчэннем пагалоўя жывёлы. Гэта значыць шкодніцтвам. Дзіка непісьменныя фармулёўкі ў справе. А маміна справа – гэта наогул некалькі аркушыкаў, дзе напісана, што яна член сям'і здрадніка радзімы. Таму ёй далі 8 гадоў лагераў. І мяне забралі разам з ёй. А мне ведаеце, колькі тады было? 7 месяцаў. І вось мама з грудным дзіцём у цяплушцы, у дзікіх умовах, дабіралася ў лагер Алжир. Справа Ксеніі Дзядковай складаецца з 6 лістоў. Даведка на арышт, пратакол допыту, падпіска пра нявыезд і абвінаваўчае заключэнне. Да прысуду Ксенія Сяргеевна магла знаходзіцца дома, бо мела грудную дачку. Падчас кароткага допыту жонку Гурскага пыталіся, ці ведае яна, за што быў рэпрэсаваны яе муж. Ці ведала яна пра яго контррэвалюцыйную дзейнасць. Ксенія Сяргеевна казала, што нічога не ведала. Доказаў віны ў справе няма. Але нягледзячы на гэта, жанчына атрымала 8 гадоў лагераў. Яе арыштавалі 31 снежня 1937 года з 3 маленькімі дзецьмі. 2 дзяцей у мяне адабралі і адправілі ў дзіцячы дом. Старэйшай дачцэ Ларысе тады было 7 гадоў, сыну Сяргею 5 гадоў. А з грудным дзіцём этапавалі ў карагандзінскае аддзяленне, пісала Ксенія Дзядкова ваеннаму пракурору СССР. Брат і сястра спачатку былі ў дзіцячым доме, успамінала малодшая дачка Ксеніі Сяргеевны. А потым іх забралі сваякі мамы, яны жылі ў Лёзна. Маленькая Галя прабыла ў лагеры да 4 гадоў. І ёй, можна сказаць, пашанцавала. Звычайна дзяцей пасля 3 гадоў з мамчынага лагера везлі ў дзіцячыя дамы, дзе ўмовы былі жорсткія. А самае галоўнае, маці ўжо не маглі бачыцца з дзецьмі. Галю Дзядкову
здолела забраць у Мінск цётка. Мама працавала ў лагеры па спецыяльнасці. Яна ж была ветэрынарным урачом, распавядала Галіна Канстанцінаўна. Дзякуючы сваёй працы, яна не галадала і магла нават дапамагаць іншым жанчынам, даць хоць бы трохі малака. Яна была добрым чалавекам і дапамагала, хоць гэта было і небяспечна. Усё жыццё мама працавала, не пакладаючы рук, нават у лагеры. Рэпрэсіі не канчаліся нават пасля вызвалення. Жанчыны і іх дзеці не маглі стаць паўнапраўнымі грамадзянамі. У пашпарце былых зняволеных стаяла адзнака, што ім забаронена ўязджаць у вялікія гарады, у тым ліку і ў Мінск. Іх адмаўляліся прымаць на працу і на вучобу ва ўніверсітэты. А ад кляйма сваяка ворага народа было няпроста пазбавіцца. Ксенія Дзядкова адбыла свой тэрмін у лістападзе 1945 года, але працягвала працаваць у лагернай ветлякарні ўжо як вольнанаёмная. Калі маму вызвалілі, мяне зноў прывезлі ў Казахстан, каб я была з ёй. Брата з сястрой таксама прывезлі, успамінала Галіна Канстанцінаўна, дачка Ксеніі Дзядковай. Мы жылі проста ў ветлячэбніцы. 2 пакойчыкі ў нас было. Там жа, на 26-й кропцы Карлага, як называўся тады населены пункт, я скончыла 7-годку. Потым ездзіла ў Акмалінск, дзе скончыла 10-годку. Мама толькі ў 1950-х з'ехала з Казахстана ў горад Златавуст, гэта ў Расіі. Сястра моя выйшла замуж у Акмалінску, цяпер гэта Астана, і засталася ў Казахстане. Я вярнулася ў Мінск, скончыла тут інстытут, а калі ў мяне нарадзіліся дзеці, мама прыехала ў Беларусь. Дапамагала мне. Яна ўжо пенсіянеркай была. Брат таксама перабраўся на радзіму, жыў у Ратамцы. У 1957 годзе Ксенія Сергеевна піша ліст галоўнаму ваеннаму пракурору СССР. «Прашу вас перагледзець маю справу і справу майго мужа. Вымушана звяртацца да вас з гэтай просьбай, бо гэта дыктуецца станам майго здароўя, а таксама жаданнем адчуваць сябе цалкам адноўленай у сваіх правах». Ужо ў 1958 годзе мужа і жонку прызнаюць невінаватымі і рэабілітуюць. У справе не было доказаў віны. Мама ўсё жыццё сумленна працавала. І ў лагеры таксама. У яе ж медалі былі. За працоўную доблесць, за асваенне цалінных зямель, казала Галіна Канстанцінаўна. Я хадзіла ў КДБ, бачыла справу бацькі і маці. У таты велізарная тоўстая справа. Супрацоўнікі нават не ўсё мне паказалі, адкрывалі толькі пэўныя старонкі. Але такое пустое абвінавачанне. На маму ў іх наогул нічога не было. Вось так саджалі людзей за пару старонак. Што мама магла пра гэта казаць? Яна працавала, як не ведаю хто, не пакладаючы рук. Вядома, была крыўда за тое, што ўлада так абышлася з нашай сям'ёй і з іншымі людзьмі. На месцы лагера для жонак здраднікаў радзімы цяпер знаходзіцца музей ахвяр рэпрэсій. На велізарных мармуровых плітах высечаныя імёны больш за 18 000 жанчын, якія прайшлі Алжыр. Ёсць тут і імя Ксеніі Сергеевны Дзядковай. Яна памерла ў Мінску ва ўзросце 90 гадоў. У вагоне мне прачыталі стандартны прысуд. Яніну Германовіч, жонку беларускага паэта Тодара Кляшторнага, дапытваў оперупаўнаважаны па прозвішчы Громаў. Ён жа працаваў па справе Ксеніі Дзядковай. На допыце Яніне Міхайлаўне задаюць стандартныя пытанні. «Вам вядома, за што арыштаваны ваш муж?» «Не, не ведаю», адказвае яна. «Што вам вядома пра контррэвалюцыйную працу мужа?» «Я нічога не ведаю». Ужо праз 2 тыдні пасля першага і адзінага допыту ёй выносяць прысуд. Быўшы жонкай ворага народа, з'яўлялася саўдзельніцай яго контррэвалюцыйных злачынстваў. Ёй прысуджаюць 8 гадоў папраўча-працоўных лагераў.
У справе Яніны Міхайлаўны ёсць аглядная даведка па справе яе мужа. 29 кастрычніка 1937 года Тодар Кляшторны прызнаны вінаватым у тым, што з 1926 года з'яўляўся ўдзельнікам контррэвалюцыйнай арганізацыі і праводзіў контррэвалюцыйную працу ў мінскім педагагічным тэхнікуме. Ён прысуджаны да вышэйшай меры пакарання. Яго расстралялі 30 кастрычніка 1937 года. Такая ноч увойдзе ў гісторыю як крывавая або ноч расстраляных паэтаў. Чэкісты знішчылі больш за 100 прадстаўнікоў беларускай навукі і культуры. На момант допыту Яніны Міхайлаўны яе старэйшай дачцэ Тадзіяне было 6 гадоў, сярэдняй Весналіне 4 гады, малодшай Маі усяго 3 месяцы. Яна нарадзілася ўжо пасля арышту бацькі. Бацька ведаў пра маё нараджэнне, хоць быў ужо ў турме, распавядала Мая Тодораўна. Калі я нарадзілася, мама нават дамаглася спаткання з татам. І ён бачыў неданошанага, але жывога дзіцёнка. Бацьку стала дрэнна на сустрэчы, таму што ён быў страшна закатаваны допытамі. Сведкам гэтага стаў пісьменнік Алесь Пальчэўскі, які тады таксама быў у зняволенні. І як ён казаў, Кляшторны пасля допытаў сам ісці не мог. Маме казалі, 10 гадоў без права перапіскі. І яна верыла ў гэта. І ў акмалінскім лагеры, і потым на пасяленні ў Сібіры. Дзівілася, чаму бацька не шукае нас. 10 гадоў бо прайшло. Ён, напэўна, ўжо дома і нас чакае. Забралі мяне разам з маленькай дачушкай 3-месячнай Маяй, у турме не сядзела, адразу трапіла ў вагон са зняволенымі. І вось у вагоне прачыталі мне стандартны прысуд як члену сям'і здрадніка радзімы. 8 гадоў папраўча-працоўных лагераў. Судзіла, відаць, завочна адмысловая нарада НКУС за майго мужа Тодара Кляшторнага, беларускага паэта, якога таксама арыштавалі напярэдадні 1937 года, успамінала Яніна Міхайлаўна. Жонка Кляшторнага просіць Варашылава разабрацца ў яе справе. Кажа, што ні яна, ні муж ні ў чым не вінаватыя. У чым абвінавачвалі мужа, яго далейшы лёс мне дагэтуль невядомыя. Я мела шмат разоў з ім спатканні і зразумела, што ён быў абгавораны ворагамі народа. Яго непасрэдны паклёпнік – беларускі пісьменнік Александровіч Андрэй. Ён жа ў гэты час з'яўляўся намеснікам старшыні Саюза пісьменнікаў. Мне вядома пра іх спрэчкі яшчэ да арышту мужа, бо Александровіч з'яўляўся ў беларускай літаратуры форменным халтуршчыкам. І многія, больш здольныя пісьменнікі часта гэта адзначалі як у таварыскіх колах, так і на афіцыйных літаратурных выступах. І асабліва гэта рэзка выявілася ў дні яго 20-годдзя. Уся пісьменніцкая грамадскасць была незадаволеная гэтым юбілеем і нават абураная. Вядома, і мой муж не быў у баку гэтай палемікі. Я памятаю, як ён напісаў верш «Шарш». Усе мы добра ведаем Андрэя. Як ён дапёр да юбілея. Хоць тое даць, што даў Купала, яму 100 год вучыцца мала, а потым 200 год тварыць, ды музу славай не дурыць. І яго ён меў няшчасце прачытаць падчас юбілейнага вечара. І, вядома, наступствы былі вельмі сумныя. Мне Тодар казаў, што матэрыялы пра яго былі сфабрыкаваныя па фальшыўцы Александровіча. А ў 1938 годзе і сам паклёпнік быў арыштаваны, але абгавораны Кляшторны і, магчыма, іншыя пісьменнікі ўсё роўна чамусьці не былі вызваленыя. З таго ж ліста ясна, што Яніна Міхайлаўна неаднаразова пісала і Сталіну, але ніякай рэакцыі не было. Ліст Варашылаву, які падчас вялікага тэрору падпісаў 185 расстрэльных спісаў на 18 000 чалавек, таксама застаўся незаўважаным. Мая, малодшая дачка Яніны Германовіч, правяла 5 гадоў з мамай у акмалінскім лагеры, яшчэ 6 гадоў у дзіцячым ізалятары НКУС. У 1947 годзе
Мая навучылася трохі чытаць. Але дзецям у інтэрнаце не дазвалялі чытаць лісты ад родных. Імі ўцяплялі вокны. Аднойчы Мая, стоячы каля акна, убачыла край паперы, які нагадваў ліст. Выцягнуўшы яго з канверта, яна прачытала сваё прозвішча. Ліст быў ад старэйшай сястры, якая яе шукала. Мая напісала адказ. І так аднавілася сувязь з роднымі. 1 снежня 1945 года Яніну Германович вызвалілі з акмалінскага лагера. Але ў канцы 1940-х зноў арыштавалі і адправілі ў Сібір. 7 гадоў яна жыла там разам з малодшай дачкой. Канчаткова вызвалілі Яніну Міхайлаўну толькі ў 1955 годзе. Яна змагла вярнуцца ў Мінск, але памерла праз 4 гады, ва ўзросце 50 гадоў. Мая Кляшторная стала архітэктарам і ўсё жыццё займалася ўшанаваннем памяці ахвяр палітычных рэпрэсій у Беларусі, у тым ліку у Курапатах. Яна некалькі разоў была ў Казахстане, у музеі на месцы акмалінскага лагера, дзе пачыналася яе дзяцінства. У музеі захоўваецца рэліквія сям'і Кляшторных. Простенькая коўдра, у якую мама спавівала маленькую Маю, калі яны ехалі у невядомасць. Як гаварыць з дзіцём пра палітыку? Дзеці – міжвольныя сведкі рэпрэсій. Падзеі 2020-2023 гадоў прымусілі беларусаў задумацца над прынцыпам «я па-за палітыкай» праз прызму рэпрэсій, катаванняў, зневажанняў, несправядлівасці для іх саміх, іх родных ці знаёмых. Горкая фраза «прыйдуць па кожнага» або «гэта кране кожнага», якая была такой незразумелай у 2020-м, у сярэдзіне 2023 года гучыць рэальна і праўдападобна. Изолятары часовага ўтрымання і СІЗА перапоўненыя беларусамі і беларускамі, якіх пераследуюць па палітычных матывах. Лета 2020 года было гарачым на абмеркаванні будучых прэзідэнцкіх выбараў. Беларусы ўключаліся ў гэта без найменшага палітычнага досведу. У гутаркі былі міжволі ўцягнутыя і дзеці. 9 жніўня на перадвыбарных участках таксама прысутнічалі дзеці. Бацькі тлумачылі ім, што такое выбары, паказвалі бюлетэні і давалі іх запаўняць. Абмеркаванні з дому перайшлі на вуліцы, запоўненыя мірнымі шэсцямі і мітынгамі, куды бралі і дзяцей. Спачатку яны бачылі захопленыя твары дарослых, адзінства народа, які не проста стаміўся ад сталай улады, але і на галаву перарос яе. Потым дзеці сталі сведкамі разгонаў, небывалай жорсткасці. Далей больш. З'явіліся кейсы пераследу бацькоў за палітычную пазіцыю з боку органаў апекі і школ. Улада хутка зразумела, як можна націснуць на самае балючае. Калі краіна пагрузілася ў гвалт з боку сілавікоў, дзеці таксама былі сведкамі таго, што адбываецца. Немагчыма было схаваць тую плынь рэпрэсій, якая дзеялася паўсюль, і потым абмяркоўвалася на кухнях. 2021 год для беларускіх дзяцей можна апісаць як перыяд вялікага непакою і рэзкага выхаду з зоны бяспекі. Гэтыя працэсы былі наўпрост звязаныя з псіхалагічнымі станамі іх бацькоў. Рэпрэсіі сталі ўзмацняцца. Напружанне сярод насельніцтва толькі ўзрастала. Крымінальных спраў станавілася ўсё больш, і дзеці сталі сутыкацца з затрыманнямі бацькоў. Часта ператрусы здзяйсняліся позна ўвечары, калі сям'я рыхтуецца да сну, або на досвідку, калі дзеці і дарослыя яшчэ не паспелі як след прачнуцца. Пачуццё бяспекі цесна звязана з фармаваннем страхаў у дзяцей. Гэты працэс ідзе за чалавекам практычна ўсё яго жыццё, але закладваецца ён у дзіцячым узросце. Ёсць некаторыя адрозненні ва ўспрыманні бяспекі ў дзяцей і ў дарослых. У апошніх досвед апісання сваіх пачуццяў, як правіла, большы, а дзіця можа апісаць свае страхі толькі калі яны відавочныя. Напрыклад, страх вышыні ці страх цемры.
Безумоўна, фармаванне страхаў залежыць ад сацыяльнага асяроддзя і ўзроўню развіцця сям'і, а таксама ад досведу сацыялізацыі дзіцяці. Чаму бацькам важна ведаць этапы фармавання страхаў у дзяцей? Ад гэтых ведаў залежыць, як дзіця будзе пераадольваць свае страхі. А самае галоўнае, стане гэты працэс досведам ці траўмай, якія будуць аказваць уплыў на ўжо дарослага чалавека на працягу доўгага жыцця. Сярод мноства прычын фармавання страхаў у дзяцей вылучым тыя, што звязаныя з палітычным кантэкстам. Першае. Перажытыя вельмі негатыўныя падзеі, якія пакінулі ў дзіцяці глыбокі эмацыйны след і звязаныя, напрыклад, з разгонамі пратэстаў, ператрусамі, забаронамі ў школе абмеркавання палітычнай тэматыкі, раставаннем з бацькамі з-за іх затрыманняў, размовамі на палітычныя тэмы і нагнятаннем з боку саміх дарослых. Другое. Запалохванні з боку дарослых. Такія прыклады могуць быць характэрныя для тых сем'яў, дзе існуюць палярныя думкі пра грамадска-палітычныя падзеі. Як правіла, гэта канфлікт пакаленняў, калі старэйшыя члены сям'і фармуюць у дзяцей страх перад выказваннем свайго меркавання ў школе або іншым грамадскім месцы. Трэцяе. Падвышаная трывога бацькоў за бяспеку дзяцей. Чацвёртае. Агрэсія дарослых у кантэксце падзелу беларусаў на два лагеры. Дзеці пераносяць у свае зносіны тое, што яны чуюць ад дарослых. Перш за ўсё, у сваёй сям'і. Пятае. Інфармацыя ў сацыяльных сетках і небяспекі, якія існуюць у камунікацыі паміж дзецьмі. Не ўсе бацькі ведаюць і ўмеюць стварыць сістэму правілаў і абмежаванняў ад камп'ютарных або мабільных гульняў і камунікацыі ў інтэрнэце. Часта гэта фармуе страхі і агрэсію ў дзяцей. Сутыкаючыся са злом у любой яго праяве, дзіця несвядома пераносіць атрыманыя веды і досвед на рэальнае жыццё. А ў кантэксце высокага ўзроўню гвалту ў беларускім грамадстве і наяўнага досведу дзяцей, якія прайшлі праз пераслед іх бацькоў па палітычных матывах, запыт на агрэсіўныя камп'ютарныя гульні і жорсткія сцэны кіно з боку дзіцяці ўзрастае. Чым больш высокі эмацыйны стрэс перанесла дзіця з-за расстання з бацькамі, тым большы запыт на жорсткасць будзе ў яго. Сфармаваны ў беларусаў за апошнія 3 гады эмацыйны кактэйль са страхаў, нянавісці і расчараванняў наўпрост адбіваецца на эмацыйным, ментальным і фізічным стане дзяцей. Сёння беларусы праходзяць этап трансфармацыі ад ідэалаў, дзе жыццё чалавека не каштавала нічога, да этапу, дзе мае значэнне каштоўнасць кожнага чалавечага лёсу, а таксама атрыманне палітычнага досведу і фармавання ідэй для будучыні. З аднаго боку сабраліся прыхільнікі старой ідэалогіі, галоўнай эмоцыяй якіх з'яўляецца страх новага. Гэты бок прадстаўляюць чыноўнікі рознага ўзроўню, сілавікі, суддзі, якія падпарадкаваліся дзеючай сістэме, прапагандысты. А таксама частка грамадства, якая не здольная ацаніць перспектывы грамадска-палітычнага і палітычнага развіцця краіны ў перспектыве бліжэйшых 10 гадоў. Яны адчуваюць страх да новага і пераменаў. Яны не бачаць сябе і свой дабрабыт у новых зменлівых умовах. Гэты страх пазбавіў іх сілы волі настолькі, што яны згодныя на любыя апраўданні існуючага рэжыму. З іншага боку, сабраліся беларусы, якія хочуць прагрэсіўных падыходаў ад улады. У тых і другіх ёсць дзеці, якіх варта разглядаць як пакаленне, якое акумулюе і будзе перадаваць далей усё тое, у чым яно жыве сёння. Перыяд дзяцінства доўжыцца нядоўга. І вельмі важна ў гэты час не толькі паказаць дзіцяці бытавыя правілы жыцця, даць адукацыю, але і перадаць традыцыі, якія адрозніваюць адзін народ ад іншага. Што трэба ведаць, перш чым гаварыць з дзіцём пра палітыку? Паклапаціцеся аб уласным псіхалагічным стане. Правіла бяспекі ў самалёце. Надзеньце спачатку маску на сябе, а потым на дзіця. Гэта збітая фраза, але яна заўсёды актуальная і ў псіхалагічным кантэксце. Закатаваны, змучаны дарослы, які знаходзіцца ў трывожнасці і страхах,
не можа арганізаваць належную бяспеку для дзіцяці. Неабходна пазбаўляцца прабелаў у сваіх ведах. Падзеі 2020 года многім далі разуменне, што мы недастаткова ведаем пра беларускую культуру і гісторыю, не валодаем роднай мовай на адпаведным узроўні. А гэта з'яўляецца асновай пабудовы ідэнтычнасці, разумення каштоўнасці сваёй гісторыі ды адрознення беларускай культуры ад культуры іншых краін. Зразумела, што хутка аднавіць веды ў гэтых сферах досыць складана, але дзякуючы велізарнай працы гісторыкаў і культурных дзеячаў, сёння ў нашага грамадства ёсць мажлівасць узбагачаць сваё светаўспрыманне нашай краіны праз шматлікія інтэрактыўныя праграмы і праекты. Будьце адкрытыя перад дзецьмі. Сённяшнія дзеці да 13 гадоў маюць значныя адрозненні ад падлеткаў старэйшых за 15 гадоў. Гэтая ўзроставая група перажывае тэхналагічную рэвалюцыю, якая зменіць падыходы ў адукацыі, побыце, грамадстве. Сучасныя дзеці імкнуцца пачаць зарабляць як мага раней. Яны будуць тым пакаленнем, лічбавая пісьменнасць якіх дасягне піка ў сваім развіцці. Усё, што адбываецца анлайн, для іх таксама рэальна, як і афлайн. Дарослыя павінны быць гатовыя да такіх змен. Мала хто з нас чуў ад сваіх бацькоў, што яны нас любяць. Мы разумеем гэта, мы прывыклі, што такое не гавораць услых. І толькі сучасныя дзеці у прамым сэнсе сфармавалі ў нас навык гаварыць словамі пра сваю любоў, быць тактыльнымі і рабіць над сабой намаганні па выбудоўванні новых эмацыйных сувязяў, якія да гэтага пакалення былі хутчэй выключэннямі ў асобных сем'ях, чым агульна прынятымі падыходамі. Бацькам трэба быць гатовымі і да таго, што слоўны кантэкст у сучасных дзяцей змяняецца таксама хутка, як надвор'е ля мора. Сваё ўспрыманне свету дзеці выказваюць мовай, нязвыклай для бацькоў і родзічаў. Напрыклад, яны пішуць паведамленні без знакаў прыпынку. Здаецца, што гэта ад непісьменнасці, але на самай справе акцэнты сучасных дзяцей накіраваны не на графічны, а на візуальны падыход. Што датычыцца фармавання сямейнай культуры, то не ўсё, што абмяркоўваецца дома з роднымі, павінна выносіцца за парог. Гэты прынцып распаўсюджваецца таксама на камунікацыю ў інтэрнэце. Фармаванне сацыяльнага асяроддзя для дзіцяці, уключаючы ўласны прыклад, мае на ўвазе і тое, што забароны трэба тлумачыць, каб яны былі зразумелымі дзіцяці. Як успрымаць урокі патрыятызму ў школах? Беларускія ўлады зразумелі, што поспех іх далейшага існавання наўпрост залежыць ад таго, што думаюць і кажуць грамадзяне. Фармаванне гэтых думак, паводле логікі рэжыму, павінна пачынацца ў дзяржаўных установах. Так у школах з'явіліся палітрукі, факультатывы па патрыятычным выхаванні, лагеры для патрыётаў. Улада прэтэндуе на тое, каб не проста кантраляваць думкі, але і фармаваць іх. Варта параўнаць намаганні чыноўнікаў з іх папярэднікамі, савецкімі ідэолагамі. Але ў СССР улады будавалі сваю ідэалогію на ўсім вядомай ідэі – камунізме. Цяперашні ўрад у Беларусі не тое, што не мае аформленай і зразумелай ідэі. Ён не можа адказаць на простае пытанне, да чаго мы імкнемся ў найбліжэйшыя 5 гадоў. За 29 гадоў свайго кіравання улады Лукашэнкі так і не выбудавалі выразнай нацыянальнай ідэі. Савецкі Саюз разваліўся, і людзі перасталі ўспрымаць усім зразумелы ідэалагічны пасыл. Гэта дае падставы меркаваць, што старанні сучасных ідэолагаў, большая частка якіх не ўспрымае сваю місію праведна, забудуцца нават раней. Акрамя таго, сучасныя дзеці фармуюць свой светапогляд не праз прызму аўтарытэту школы. На вялікі жаль, аўтарытэт многіх настаўнікаў быў падарваны пасля фальсіфікацый на выбарах. Дзеці фармуюць свой светапогляд праз дзве вядучыя платформы. Пазіцыя бацькоў, у тым ліку і грамадзянска-палітычная, і кантэкст садсетак. Яны хутка счытваюць штучныя наратывы. Прышчапіць ім ілжывыя ідэалы практычна немагчыма.
Вельмі важна ўнутры сям'і даносіць інфармацыю аб нашай культуры, гісторыі і традыцыях у нацыянальным кантэксце. Калі сям'я для дзіцяці мае аўтарытэт, менавіта гэтая платформа будзе вядучай у фармаванні ўяўленняў аб правілах жыцця. Улады спрабуюць уздзейнічаць на светапогляд дзяцей і праз соцсеткі. У TikTok з'яўляецца ўсё больш відэа, якія падтрымліваюць рэжым Лукашэнкі. Але настальгаваць па піянерскім гальштуку можа толькі дзіця, у якога няма падтрымкі ў сям'і. Калі ж родныя растлумачаць яму загадзя, чаму савецкую ідэалогію не варта цягнуць у сучаснае жыццё, нават самы прывабны ролік будзе выглядаць проста смешным. Як гаварыць з дзіцём пра палітыку і ці бяспечна гэта? Гаварыць пра палітыку трэба. Калі гэтага не будуць рабіць бацькі, дзеці знойдуць інфармацыю ў інтэрнэце або будуць прыхільна ставіцца да дзяржаўнай ідэалогіі без магчымасці крытычнага падыходу. Форма і камунікацыя павінны выбірацца ў залежнасці ад узросту і развіцця дзіцяці. Пяшчотным узростам лічыцца перыяд да 5 гадоў, калі дзеці не могуць паверыць, што дарослы можа казаць няпраўду. Узрост 6-7 гадоў – перыяд аўтарытэтнасці першага настаўніка, калі ўсё таксама ўспрымаецца дзіцём літаральна. Закладзеныя ў гэты час светапоглядныя падыходы застаюцца з дзіцём на ўсё жыццё. Дзецям, старэйшым за 10 гадоў, уласцівы скептыцызм. Ім складаней прышчапіць правілы без выключэнняў. Важна прыслухоўвацца да думак дзяцей пра палітыку. Не абагульняць, не павучаць. Цікавіцца, як дзіця разумее тое ці іншае пытанне. Выказваць сваё меркаванне. Але дапускаць, што ў дзіцяці яно можа быць іншым. Задача дарослага – не ўбіваць у галаву правільныя ісціны, а навучыць дзіця разважаць. І гэта адбываецца ў працэсе дыялогу. Таксама важна прытрымлівацца адной пазіцыі, не быць двудушным. Дома асуджаючы ўладу, а на сустрэчы ў школе агітуючы за ўдзел у датэрміновых выбарах. Дапамажыце дзіцяці сфармаваць крытычнае мысленне. У будучыні гэта дапаможа не расчароўвацца, заставацца адкрытым нават у складаных сітуацыях, умець выбудоўваць камунікацыю і вытрымліваць эмацыйнае напружанне ў самых няпростых жыццёвых сітуацыях.